Вітаю, усё ў парадку. Яшчэ нічога на экране няма. Так, сёння у нас будуць трэція героі. Будзем гуляць за Конфлакс. Пачакайце, у мяне з захопам. Я так і не праверыў яго учора. Не знайшоў часу. І зараз сядзеў, разбіраўся. Падаецца, не, захопа просто так мне не будзе, толькі праз увесь экран. Так, больш нічога не чакаю я. Так, крацей зразумеў, праз увесь экран будем захоп рабіць, бо не выглядае, што нешта будзе. Правильно? Так, на усялякі выпадак тут свае паведамленні прыбраць. Гэта прыбраць, гэта вам не патрэбна. Вось, тут у нас будзе. Добра, зараз я захоп усяго экран, праз увесь экран будзем лавіць. Бо, мне падаецца, ні халеры трэці герой не зловіцца праз захоп канкрэтна гульні. Нешта я магу не спадзявацца. Так, захоп экрана є. Спадзяюся, што праз экран пайшло. Добра. Цудоўна. А то мало ли, бываюць такія гульні, якія нават праз захоп усяго экрана не працуюць. Добрый вечар. Ой, добрый вечар. Ага. Добрай раніцы, добрага дня, у каго дзень, у каго раніца. Музычку трошкі зараз я ў гульне прыцішу, бо яна нешта крычыць. У самой гульне, на жаль, наладжваць гэтага ўвогуле нельга. Ну, па тыпу, можа быць, толькі на самой мапе. Пару дэцыбел не вей. Зараз яшчэ раз гляну. Самае галоўнае, яна хутчэй за ўсё, потым у гульню мы пойдзем, і яна будзе увогуле адсутнічаць, амаль будзе вельмі ціха. Вітаю, Тэнчык. Сёння гуляем за герояў трэціх. У мяне ёсць Complete Edition. Перамагла ў нас героі трэці Armageddon's Blade. У нас ёсць Armageddon's Blade, яна у складзе Complete Edition. Вось, Conflux як фракцыя тут ёсць. Я пашукаў беларусізатар, дзе я усталёўваў другой ночы. Трошкі не было часу. Ну, я нават не праверыў захоп. Так што на беларусізатар у мяне проста часу не было. Вось. Гэта самае. Дык вось. Я гуляю за Conflux. Я хуценька паглядзеў кампанію учора, паспеў. І насколькі я зразумеў, Conflux адсутнічае як фракцыя на... Тут, дарэчы, нармальна не расказваецца, за якую фракцыю будзеце гуляць у гэтай кампаніі якой-небудзь. Тут, то бок, літаральна вы трыкаеце, і там такое забойца драконаў. І табе пра цмокаў усё расказваюцца, пра якія яны ёсць, пра нейкі голем цмок, вось, гісторыю трохі. За якую фракцыю не адказваю ўвогуле на гэта пытанне. То бок я магу здагадацца вось ад гэтага бонуса. З таго, што я бачыў, у нас Conflux тут адсутнічае, гэта фракцыя ўвогуле з элементалямі, наколькі я зразумеў. Я ў трэціх герояў гуляў, амаль ніколькі, то бок, нагуляў трошкі часу, але ў асноўным гуляў за тое, што я ведаю, і хутчэй за ўсё я гуляў у яшчэ самую базовую кампанію, нават не кампанію, хутчэй за ўсё, проста мапы. Без Armageddon's Blade, без Иратии, может быть, самой базовой, может быть, я ввогуле не памятаю, что я гулял. Вось. Так что мы будем хутчэй за ўсё. Мы просто возьмем рандомную мапу, згенеруем, з-за таго, што я не бачу кампаніі канкрэтна за Conflux, а частка якраз-таки галасавання была якраз-таки Conflux, так? Асабісты сцэнар зробім на паспрабуем, можа, рандомную мапу. Я не ведаю, наколькі добра яны генеруюцца, але чаму б не, правильно? Так, занадта шмат нешта людзей там, самых ворагаў. Адзін вораг, мне складанасць гэтай хопіць, няма чаго мне там ускладняць, мне і так будзе нармальна складана. Вось, колькасць вады, колькасць монстраў, моц монстраў, пачвар, карацей, моц пачвар. Падаецца нармальна. Дадатковыя опцыі яшчэ. Абавязкова браць Conflux. Там, по-моему, у канцы ўвогуле, так і на самае апошняе. Пачатковы герой я сабе не абіраю, усё астатняе рандом. Як выпадзе, што ў нас будзе, тое будзе. Колькасць даўжыня хода не абмежаваная. Мы ўсё роўна гэтае самае не збіраемся там у партыю нейкую супер-пупер гуляць.
Вось, давайте крыху трошки. Я беларусятар не стаіць таму, што я просто не паспеў яго. Я ўзгадаў пра яго тады, калі ўжо паспрабаваў хоць трошки ну, нават не захопаю, просто праверыць, ці ёсць конфлакс, ці не. Вось, я другой ночы там гэта ўсё займаўся, таму трошки не паспеў нармальна ўсё падрыхтаваць. Вось, мінусы, дарэчы, калі гуляем на наступны дзень па галасаванню. Таму што мне можа выпаць гульня, якая ў мяне не падрыхтаваная, ні халеры, не правераны захоп. Вось, і ў мяне можа проста ўвечары не быць часу гэтым заняцца. Просто не быць. Мне патрэбна будзе гэтым займацца, усё перакладваецца на ночы ў них. Вось, добренька. На заўтра у нас галасаванне сёння скончваецца. І праз 2 гадзінкі ўжо нават менш я з таго, што спазніўся са стрымом, мы будзем у выніку гуляць у тое, што у нас будзе ў топ-1, а ў топе-1 у нас Divinity Original Sin і Broken Age, я бы так сказаў. Нават я бы яшчэ дадаў Arkham Rises, таму што яны ўсе плюс-менш недалёка адна ад адной. Гэта наш топ-3, яны прыкладна аднолькавую колькасць пунктаў маюць. Вось, добренька. Давайте, поехали. Конфлакс, дарэчы, давайте пра герояў увогуле. У трэці герою, я ўжо казаў, я не тое, каб шмат гуляў. За гэтую фракцыю я не гуляў ніколі. Я не ўяўляю сабе, што дзе, як яно ўсё выглядае для мяне, ўсё новенькае. Я не памятаю механік трэціх герояў, таму мы будзем літаральна узгадваць, як гэтая гульня гуляе. Ну, вы, можа быць, ужо ведаеце, вы памятаеце ўсе спецыялісты па героях, а я буду узгадваць літаральна, што гэта ўвогуле ідзе, дзе кнопачкі якія. Так што па крыху буду тупіць і па крыху асвойвацца. Ну вось, вядома, я жадаю ўзяць. Чаму я між герояў узяты? А я туды прайсці не магу? Мне, тыпу, каменьчык гэта перашкаджае? Мне ўзяць... мне гэта нават не каменьчык, гэта кветачкі. Я за кветачак не магу ў гэтую частку мапы перайсці. Цікава. Зато і тут дзве гэтыя самыя. Виндмил, короче, мельница. Млына 2. Цудоўна. У прынцыпе, конец хода. Не, может быть, у нас... Что у нас есть? У нас есть гроши. У нас есть гроши. Цудоўна. Можна, як звычайна, укладываться у таунхол, каб нам потым грошыку давали. Так, дайте-ка момент, я, может, трохи выключу, пакуль вернуся. Так, усё тут разобраліся. Пагук у мяне ёсць, усё ў парадку. Так, можна, як звычайна, гэта самае. Галоўны будынак паляпшаць, таунхол, і мы атрымаем сабе трошкі ў грошыку. Калі я правільна памятаю, як гэта працуе, так? Ён жа дае грошыкаў, так? Во, 1000 залатых у дзень дае. Ну, файна, укладваемся ў грошы. Для мяне Героі 3 гэта нешта на бумерскам. Яны, гэта гульня нават для мяне была... Калі я даведаўся пра 4-х герояў, я ўжо расказваў. Вітаю, гулец. Я ведаю пра беларусізатар, але угадаў я яго а другой ночы пасля таго, як трохі паспеў трошки праверыць гульню. Я не вельмі чакаў, што Героі 3 выпадуць. Ну, як у прынцыпе, ну, рандом. Я не чакаю, якая гульня выпадае, калі мы рулетку крутім. Вось, у мяне не было часу заняцца тым, каб беларусізатар шукаць і усталёўваць. А другой ночы мне зусім гэтым не хацелася заняцца. Вось. Я сёння і нават амаль ледзь перад стрымом устаў, ледзь паспеў паснедаць. Вось, так што тут вельмі абмежавана па часе атрымалася. Так, мы палепшылі сабе таунхол, а то што мы гэта без грошыкаў сядзець будзем, правильно? Шукай абменнік, будзем на даляры мяняць. О, добра. Добрая ідэя. Так, рандомная мапа, гэта абсолютно выпадковая мапа за конфлакс. За конфлакс няма кампаній, як я зразумеў. Ну, з таго, што я паказваў вам пачатку, там, у прынцыпе, калі выбіраеш кампанію, табе не кажется, за якую фракцыю ты будзеш гуляць. Каток, ты чаго? Трагедыю робіць. Быццам бы нешта здарылася, насамрэч нічога не здарылася, проста глядзіць на мяне і бегае.
И побег каток по усей хате. Так. Обменник, кажешь, так? На доляры менять. Давай, ось, рынок. Ось. У нас будет рынок, зараз можно на доляры у вас можно обменять? Что за это доляры? Мне подается ось гэта. Не упевнений. Максимум ось гэта. Ось гэта доляры. Усё меняем на доляры? Альбо почекаємо і може з курсом ще невідомо, що буде. Зараз курс фігачить, навіть долар падає. На Half-Life 2 відправляється 500. Дякую велике. Ладно, покуль притримаємо наше золото. Потім доляри обміняємо. О, я бачу шахту. Гэта у нас увогуле што? Скарбниця. Цудовна. Ці жадаю атакаваць ахоўнікаў? Не, ахоўнікаў я нікога не жадаю атакаваць, бо ў мяне з арміі толькі феечкі і я ўсё больш нічога не маю. Гуляю я толькі супраць аднаго кампа, то бок, ну, 1 на 1. Нічога больш у мяне няма. Не толькі феечкі, у мяне ёсць усе яшчэ гэта. Водныя элементалі і паветраныя элементалі. Толькі будаваць я іх не магу нічога з гэтага. Давайце-ка, дзе я магу... Гэта хто ў нас робіць? Піксі якраз такі. Спрайтаў дазваляе наняць. Алтар. А чаму я не магу? Гільдія магаў нам патрэбна. У нас усё элементалі будуць, у нас толькі піксі і элементалі. Па сутнасці, у нас больш ні халера не будзе. Так, гільдія магаў ёсць. А наняць я магу хоць штосьці, не? Так, а тут была дзесьці кнопка по типу наняць усіх? Альбо няма, то бок няма такого, што по типу я націсну на одну і адразу усіх просто набраць. Прыйдзецца па крыху. Ну ладно, добра. Набираем яшчэ піксі. А як іх перасунуць? Уля? Я просто не памятаю. Я типу... А як? Клік-клік. Усё, зразумеў. Кіраванне па крыху вучым. Кніжную шафу, ну там літаральна гільдію магаў мы пабудавалі. Дрэва здабылі. Цудоўна. Дзякую вялікі генератару мапы. О, скрутачак нейкі. Там, па ідэі, супер-пупер чэлы гуляюць у герою зусім па-іншаму, але вы бачыце, я буду гуляць так, як я гуляю. Мне у гэтыя дзесяткі герояў гуляць, я, ну, типу, кантраляваць, мікракантроліць кожнага, я ж не кіберкатлета, вы бачыце. Это зусім не так, як я гуляў, і мог уявіць сабе, што можна гуляць у гэтую гульню, калі мне было, калі быў падлеткам. Таму не. Блин, я пропустил день, я мог побудовать что-нибудь. Так, давайте-ка яшчэ алтары розных карацей юнітаў пачнем рабіць. Алтар паветра, няхай пачне настакоўваць нам колькасць юнітаў. Ось іх па 6 будзе ў тыдзень. Цудоўна. Гэта у нас крипта, і там, по-моему, ворагі будуць, наколькі памятаю, крипта. О, якая зручная. Глядзіце, абсерваторыя ў куце мапы просто, ў самым-самым. А чаму рэальная абсерваторыя? Дзякую вялікі. Яна нам адкрыла вось тое, што там гобліны наперадзе ёсць. Досыць? Бяром досыць. Яшчэ алтар вады. Будуць у нас розныя элементалі. Усё, будзем жыць. Розныя заклёны вучу. Як я іх... Вось это ўсё скрутачкі мае, так? Заклёны. Мне вядомыя, а ніякіх у мяне няма. Я не ведаю ні халеры. Пры гэтым я плюс-мінус... Так, базовая земляная магія, базовая мудрасць. Добра. Няхай будзе. Спецыялізацыя каменная скура. А што гэта дае нам? Перекастуем скура павялічана на плюс 3. Цудоўна. Не ведаю, што гэта значыць.
Сістэму мацавання я таксама не памятаю, таму што я памятаю лепей чацвёртую цывілізацыю, божука. Чацвёртых герояў і памятаю пятых. А вось трэці, з-за таго, што я мала ў іх гуляў, было бы добра, канешне, яшчэ сетачку зрабіць, але я не памятаю, як яна робіцца. Вось. Окей, добра. І я ўсё просто тыркну і будзем глядзець, як гэта выглядае. О, кайфы. Ну, бачна штукі зараз хоць. Я хоць як чалавек. І заклёнчыкі ёсць. А гэта майго героя заклёна? Мне падаецца, майго героя заклёна. Гуляем за нейкую Ксену каралеву барбараў. Дык яна па тыпу маг. Просто што я... Чамусьці ў мяне ў спісе заклёнаў, калі я ў яе кніжку ачыніў, то я ні халеры не было. А зараз быццам бы да халеры ўсяго. Я не трошки здзіўлен. Давайте Піксі абаронім. Я не ведаю, я, ну, по типу, калі вы думаеце, што зараз будуць супермеханікі, і я тупо буду тут фігачыць, вось гэта, по типу, раскидывать по одному юниту, там, вось гэта, вось усё, не, этого ничего не будет, можете забыть. Катан носить, кабзда. А у меня дальнобойных юнитов няма, то бок гэта ўсё не дальнобойныя юниты. Окей. А, блин, а вось яны дальнобойныя, так? То бок я на маім піксе кабзда. Ну, цудоўна я, блин, конечно. Я такі асцярожненько падыходзіць, таму што мне ж шкада юнітаў, правильно? Я ж не ждаю шмат юнітаў губіць. Эканомію юнітаў. Яшчэ мінус піксі. У прынцыпе, каменную скуру я не блага даў ім, я так думаю. А, ё-маю, маім піксе дакладна кабда. Паветраныя элементалі. Давайте, маланочками их. А водные элементали... Цікаво, що водні елементалі не виглядають як елементалі. Тобто, ну, елементаль же, це, по сутності, істота з елемента. У гэтым, як би, блін, подозрона, але подається так, як воно повинно працювати, так? Вось. Але водні елементалі чомусь не з води зроблені, а просто живелка водна нейка. Оп. 30 пикси сгубили. Это, в принципе, 1,5 тыдні пикси. Опа. И котлы гэтые будут у нас. Портуть. О, почекайте-ка. Это что, герой? Это герой ворожий. Зараз кабзда мне будет, так? И он мимо тут пробег. Все, минус замок. Только 7 дзён засталося. Аж мурэнна. А гэта справядліва ўвогуле, што ў яго так шмат арміі, а ў мяне ніякай няма. І, дарэчы, ён таксама конфлакс, мне падаецца. Ну, як мінімум, у яго нейкая мяшанка. Мне падаецца, зараз мы будзем перапачынаць. Дакладна мы перапачынаць будзем. Што за халера? А чаму ён такі моцны? Не, ну я кажу, я ж не специалист, а просто что я на средней складанности гуляю, это невысокая некая складанность. Чему яго армия у 6 разов больше за мою? Это як так атрымалася? О, вось гэта огненные элементали, это я бачу. Вось тебе нормальная складанность. Так, мне падаецца, и складанность трэба поднижать. Холера. Заклёнами мог бы карыстацца. Нешта я сябе адчуваю трошки неадукаваным, мягка скажем. У яго арбалісты гэтыя. Я прызвычаюся, сядзіш сабе ў замку, прыгожы замак будуеш, потым змагаешся, калі табе падабаецца. А тут кабзда нейкая. Я што, вы што, я ж, блин, гэта... Мне нормальная складанасць, я нормальны хлопец. Я не кіберкатлет, адчапіцеся. Я пачыліць прыйшоў. Реально, у меня забрали замок, и, ну, тому что там армии ніякай не было, тому что, блин, якого хрена на другі тыдзень до мяне прибегают эти киберкотлеты. Вось. Я, может быть, не, ну я хутчэй за ўсё неправильно гуляю, это я як бы разумею, просто не халеры сабе. Усё, нас выбери з гульні. Пачынаем па новай. Глядзіце, як прыгожа, я анімацыю гэту ніколі не бачыў. Опа. Прыгажосць такая. А на халеру ему такая здоровенная сякера, калі ён усё роўно збіраецца гільятінай карыстацца. Окей.
Добре, гэта было хутка. Ну, дзякую усім за стрым. 20 хвілінак, у прынцыпе, нават 10 хвілінак у гульні. Усім добрага дня, да пабачэння. Добра, так, ладно. Працягваю на нармальнай складанасці, нізкую я ставіць не буду. Ну, я ж па тыпу... Я ж не зусім, я ж гэта... Я хаця бы уяўляю, што... Гэта гульня, блин, якога года? Што за халера? Што яна мне зрабіла? Няўжо яны падкруцілі там нешта? Текст, плиз. Next. Які тэкст? Так. Добра, зноў ужо робім тыя ж самыя налады. Абіраем сабе... Ой, блин. Так, абіраем сабе конфлакс. Можа рандомная мапа гэта не такая прямо крутая ідэя? Я не ведаю, просто можа яна не збалансаваная, капец. Бярэ карту ключ да перамогі, моя любёная. Добра. Зараз мы хутенька прайграем і я возьму тады яшчэ. Бо я сцэнарый не ведаю, а сцэнарый трэба, ну, спрабаваць, каб іх ведаць. Так, а зараз мы ведаем трошки, як мы будуемся. Давайте мы замест грошай нам так не патрэбна, гільдыю магаў адразу. Таму што яна адкрывае нам толькі ўсе здольнасці, ну, астатнія, як бы, алтары для гэтых самых, для элементаляў. Ось я гэта возьму. Што он за герой увогуле? Атака, абарона, ну, карацей, гэта вось ён больш падобны на камандзіра. Ён не запёрны маніпуляцыю. Каты, супакойцеся. А ёма, а чаму такія ўсе? У меня есть фаза тактики, яны ўсе дальнабойны. Мне падаецца зараз капсданом дно будзе. Я ад'еду просто ад мобаў, якія абаранялі там млын. Чакаем. Яны ж бліжняга бою, так? Ага, добра. Катка носіць. Іх там паляванне адзін на аднаго адчынена. Так, ён нешта... Слухайте, мне падаецца, яны нейкія тыпу падкручаныя пад сучаснага гэтых усіх кіберкатлет, таму што, камон, штучны інтэлект зарабіць так, каб ён ідэальна стаў за мяжою маіх дзеянняў. Ну ладно, адзін вось тут, напрыклад, так, вось мы яго спрабуем атакаваць, мы эфектыўныя супраць яго, ну плюс-мінус. Я магу, ну я не ведаю, карацей. Я разумею, што трэба па адзінцы там раздзяляць, толькі справа ў тым, што ў нулявых ніхто нахрен па адзінкі не раздзяляў. Усі мае сябры, якіх я ведаў, максімум было раздзяленне палова на палову. Вось і ўсё, вось адзінае было раздзяленне, тыпу, каб юніты займалі больш клетачак. Але ў асноўным усе гулялі, вось як я зараз гуляю. Я просто, ну, здзіўляюся, што... Мне такое адчуванне, што гульню падкруцілі спецыяльна, каб у кіберкатлетам цікава было. Калі вы гулялі па адзінках у нулявых, я вам вельмі зайздрошчу, гэта якім розум трэба мець, як падуманасць такую. Каб можна было... Так, збіваюсь нешта майго элементаля. Зараз яго нармальна так саб'юць. Не, элементаль, трымайся. Так. А, і мне дадатковы ход далі. Цудоўна, падабаецца. Так, добить вось гэтых. Цудоўна. Зараз гэты. Усё, не, ладно. Хаця бы не прайгралі гоблінам мясцовым гэтым. Ось. Цудоўна. Але я не за імі пайшоў, я ўвогуле просто да млына хадзіў. А што мне рабіць? У меня ж армія згублена. О, лесасека. Крышталікі. Інфернальныя траглодыты. Не, гэта гучыць як мінімум небяспечна. Маленькая святыня. Бла-бла-бла. Акаліты. Далі навучылі мяне простаму заклёну. Каменная скура. На жаль, у нас няма кнігі заклёнаў, каб такое запомніць. Мы трошки траглодыт інфернальны. Добра.
Это что у нас? Гэта дае нам хады. Добра, згодны. Нейкая цікавая тэрыторыя у мяне атрымліваецца. Па выглядзе я буду на вадзе, і у мяне просто ёсць будзе магчымасць выйсці ў акіян, і ўсё. Так, далей. Алтар вады. Няхай будзе. Так, я магу пазабіраць сабе армію, а то я нешта праігрываю пакуль. Не настолькі хутка праігрываю, як у папярэдні раз. Кнігу заклёнуў сабе набудзем, а то што мы, як... Не аб чым. Во, усё. У нас трошки армія, ё. Это хто у нас? Капітаны кентаўраў. Добра. А гэта дрэнна? Это, хутчэй за ўсё, дрэнна. Я рабіў зараз вялікую памылку, аб якой я зараз пашкадую. Купацца мы яшчэ паспеем. Я так разумею, у нас водная нейкая мапа згенеравалася. А няхай яны пачынаюць. Яны ж не дальнабойныя, правильно? Яны просто вось тупаюцца імі капыцамі да мяне. Нічога надзвычайнага. Во, і зараз я за піксі возьму, як і падлячу. І праверу, наколькі яны моцныя. Ну, салідна, але нічога надзвычайнага. Можа, варта было б шасцёрку туди атакаваць. Ну ладно. Так, угу. Я ще раз зараз походить. Ну тишей, тишей, моих там пикси сбивают. Хопить пикси бить. Успокойся. Пикси вам ничего не зробили. Атаковали только вас. Так, добро, давайте элементарями своими когось помацнее бить, по пикси-то бить у слабеньких, добивать такое себе. Так, пикси нормально накидали. Зараз подается и скончится пикси. Ёсть. Судовно, 32 пикси. Померло, усё было. Нават нічога дрэннага не здарылася. Так, у нас ёсць каменьчыкі, у нас ёсць дрэва, і гэта значыць, што у нас будзе што на наступны дзень хаця бы. У нас ёсць шансы на тое, каб развівацца хаця бы хоць неяк. Так, для рынка нам добра, рынок добра на месцы будзе. У нас галоўны герой спецыяліст па каменных элементалях, давайте адразу іх пабудуем. Там яно будзе іх месца спачынку. Каменныя элементалі набыць. Няхай будуць на базе. А хто у нас там увогуле? Ага, глядзіце, ну реально, у нас па сутнасці ёсць піксі, 4 тыпы элементаляў, 5 тыпаў элементаляў і вогненныя птушкі. І ўсё. Па сутнасці мы ўсё, у нас усё элементалі. Што тут у нас? Яшчэ адзін уваход у падзямлю. Гэта ж падзямлю уваход, так? Так, гэта брама падзямлю. Ну, падаецца... Ой, блин, я пропусціў гэта. Давайте збегаем. Зараз, я думаю, ветэраны, карацей, трэціх герояў такія, што яны робяць? Гэта ж глядзець балюча. А так вось гулялі, я не ведаю, як у вас. Все, што я памятаю пра герояў, што кентаўры амаральныя асобы. Яны амаральныя асобы? А чаму? Блин, я пропусціў будаўніцтва. Дзень. Добра. Алтар огня, цудоўна. Ну, вось і ўсё, у нас як бы аснова нашай арміі як бы ёсць. Астатняе гэта заняцца паляпшэннямі іх і ўжо об гэтым думаць можа. Так. Это у нас кто? Кто вы такие? Вы можете бить балюча і далёка? Паўрослікі. Добра. У іх ёсць дальнабойныя атакі. І таму я зараз буду перасоўвацца бліжэй да іх. Адразу.
Може я неправильно роблю знову, але все нормально. Элементалию трошки згубили. Трох. Нечто не так добре, як я подумав. Подається, на їх не впливає мораль. Так. На кентавру мораль не впливає. Ну, цікаво. А у чим тут мораль? Карацей, змагаємося з елементаляў супраць зараз паўрослікаў. Ну, я не ведаю, насамрэч. Супраць нейкага рандомнага героя. Нават не ведаю, што за фракцыя ў майго ворага. Вось. Па сутнасці, я згадываю, як гуляць у гэтую гульню, хаця бы на базавым узроўні, таму што я мала гуляў у трэціх герояў, вельмі мала. Вось, а зараз я, ну, паглядзець, як людзі гуляюць у трэціх герояў, гэта каб здаў вугуля. Я ўсё яшчэ ў шоцы, што ў гэтай гульне ёсць такая глыбіня. Таму што неяк падаецца ўсе ў пэўны момант забыліся проста пра герояў і нармальна ўсім было. Ага. Варожы герой вось літаральна вось тут. І што ў яго? Слухайце, не, я, падаецца, не пацягну бойку з ім. Бяжу на базу. Няўжо у меня мапа такая маленькая? Ну, літаральна, у меня тут база варожая, походу, просто вось злева дзесьці. Так, давайте... тут няма чаго нанять. Алтар думак. Усё, адразу сабе гэтых псіхічных элементаляў. Тут псіхічныя, тут літаральна так напісана. Псіхічныя элементалі. Вось, псіхічныя элементаляў набярэмся. Вось, будуць у нас псіхічныя элементалі. Ёсць. Ну, сёння мы нічога больш не будуем, правильно? Тыпаў армію мне пэўных набралося. І у нас конец тыдня. Так. Больш тытанаў на гэтым тыдні. Тыдзень тытанаў. Вітаю, віншую. Давайте больш грошай няхай будзе. У дзень. Таму што мне падаецца, я па грошках зараз улячу вельмі хутченька са сваімі заходамі гэтымі. Так, ну вось яны, ў прынцыпе, і уляцелі мы па грошах. Піксі танныя. Во. Усё, нормально. Можа, з гэтым пойдзем на таго чэла, а? Я толькі збіраўся тым, што будаваў армію ўвесь гэты час. Я, можа, у яго чаго-небудзь падбіраю там. Руда. Вось яго замак. Во. Глядзіце, у яго амаль арміі няма. І зараз вызначыць, што у яго шматмільённая армія ў гэтай самай. У яго сталіца. Так. Я ж заклёны даведаўся, правильно? Павольна магічная страла. Давайте вось у гэта. Тут у яго кентаўры ёсць, мне падаецца, яны трошкі амаральныя. Яны выглядаюць трошкі амаральна. Мне падаецца, ні ў кого з іх няма дальнабойнай атакі, так? Не, ні ў кого з іх няма. А не магу даведацца, як герока яны ходзяць, так? Угу. Добра. І ў мяне дальнабойнай атакі няма. Што за халера? Нават псіхічныя элементалі не маюць дальнабойнай атакі? Яны ж псіхічныя. Я як мінімум на псіхічных элементаляў разлічваю. Псіхічныя элементалі. Не, глядзі, яны ж элементальна псіхічныя. Трошкі. Крышачку. Псіхічныя элементалі глядачы грудзі. Не. Яны трошкі. Гэта ён так кажа. Ну, калі ён так кажа, то... Калі ён кажа, што ўсе псіхічныя, то... Як тут спрачацца? Паветраныя з воднымі дальнабойныя, калі палепшаныя. Ага. Вось, дарэчы, каменных можна было паставіць сабе куды-небудзь, каб яны в цэнтры былі, а то яны павольней. Не, яны не шмат, не значна нават павольней, чым астатнія. Так, вось гэтых з сякерамі. Ага, балюча, ладно, не самая удалая. Давайте псіхічных супраць кентаўраў. Псіхічныя, давайте. О, балюча б'юць.
Нешта дрэвы гэтыя энты, яны нешта ні халеры не прыбіваюцца. Я думаў, што хоць трошкі яму атакі. Сур'ёзна, то бок 2 атакі і 0. Абсалютна ніхто з іх не помер. Колькі здароўя? Давайте, энты. Скажите ко мне, колькі у вас здароўя? Зараз ходу іх скончыцца. Колькі у вас здароўя-то? 55 у аднаго? Ні халеры сабе. Давайте тады з астатнімі разбяромся, і там ужо будем гэтак самых толькі лупіць. Так, мелкія гэтыя нас па галаве атрымаюць. І мы зараз выб'ем хаця бы аднаго, таму што у яго там 13 здароўя засталося, павінен адзін памерці зараз. Вось, адзін і памёр. Тут трошкі менш атака ў яго будзе. А, чаму мне прапануе, вось, невядомых нейкіх вуглоў? О, вось, цудоўна. Слухайце, каменны нармальна так адразу па галаве ім ляснулі. Мне падабаецца. Каменная, вы колькі пашкоджанняў наносіце? 9-13, одна штука, і у мяне іх 8. А, ну так тады у мяне каменныя будуць нармальна так, як выносіць. Псіхічныя. Псіхічныя 10-20 пашкоджанняў, і у мяне іх 4. То бок па тыпу, ён можа аднаго тэарэтычна забіць, калі пашчасціць. Давайте паспрабуем. Давайте псіхічныя іх. Оп, склалі іх. Вось. Нормально. І базовая балістика гэта што дае? Катапульту даю герою. Добра. А давайте. І ў яго у замку там трошки ёсць армії, так? Ну, за таго, што ў нас усе бліжняга бою, то, блин, нешта падаецца мне, не ў тую бойку я увязаўся. Ну ладно, пачынаем бойку. Ось так, перасуну. Можна толькі сцены атакаваць, так? Давай. О, там сцена пробілася. Чудоўна. Хічныя, падлятайце. Яны нават не падлятаюць, яны быццам бы тупаюць такія, але яны ж, блин, элементалі, што халера. Ау. Можа 46 кентавраў гэта не такая добрая ідэя, каб супраць іх змагацца. Давайте сцены далей ламаць. Кентавры усяго па 8 здароўя маюць, так? Давайте вось так паспрабуем. Вось, 12, мінус 12 кентавраў. Ау. Што ў мяне там ёсць? Барона над агня, запавольванне што дае? Ён павольней рухаецца, Bloodlust. Ага. Было бы добра, конечно, палепшыць... Блин, там месца не хапае. Усяго 2 гэтых. Давайте карацей, вось, водных элементаляў адвяду вы сюды. Іх там затыркаюць, конечно. Давай, Bloodlust. Фигач. Оп. 21, минус 21 кентавр. Яшчэ мінус сцяна. Мінус усе кентавры. Спадзяюся, лучнікі гэтыя эльфійскія. А, ну вось, эльфійскія лучнікі слабенькія, карацей. Ну, у іх не той, каб шмат здароўя. Так, я катапульта вынес ужо ўсе сцены, просто так. Таму што мог. Трэба законамі карыстацца. Актыўней. Падаецца, я перамагаю. Падаецца. Але я не вельмі упэўнены. Так. Ты у нас еще под уплывом заклена? Не. Уже не. Усё, мы наколдовались, мы один заклен сказали и хопить, в принципе. Усё, перемога, мне подается, мы того. Что, стен нема яких разбирать? Уже это можно разбирать.
Ну, цудоўненька. Веды, стральба, тактыка, і мы перамаглі. Цудоўна, я віншую нас. Гэта было нешта вельмі хутка. Давайте паспрабуем гэты самы выхад. Давайте-ка тады паспрабуем у гэты раз ужо не рандомныя мапы. Якую там рэкамендавалі? Ключ да перамогі. Key to Victory. Нешта такое павінна быць. Вось он. Добра. Я спадзяюся, абмежаванняў у нас ніякіх няма. Так. Так, Conflux у нас зноў. Кампанія была бы, можа быць, больш файная. Дарэчы, а я магу памер мапы? Гэта яна маленькая, ўсё зразумеў. Яна сама фіксаваная. Добра, паехалі. Ага, у нас ёсць нейкія ахоўнікі на мяжы, якія абароняць нас з нападаў з поўначы. Падаецца, што поўнач зараз аслабла дастаткова, каб мы маглі напасць на яе. Вось, але для гэтага нам прыйдзецца падрыхтаваць, усё роўна спатрэбіцца падрыхтаваць вельмі вялікую армію, каб гэта зладзіць, так што мы рыхтуемся да нападу. Ага. Тут адразу рэсурсаў у нас накідана. Пум-пум-пум. Давайте ключ. Ключ, боже, гильдию магов. Что у нас герой? Больше тактик, чем маг. Добра, давайте и книжечку набудем. Базовые законы выучили. Это уже не сгенерированные, ну, яно не автоматично сгенерированное, а уже сценар, а это значит, что он трошки больше лепей збалансован, потому что нечто дивно вельми генеруются автоматичные мапы. Эксперт по атаке. По атаке. Так, пам-пам-пам. Альбо пошук шлях. Блин. Я жадаю хутчэй рухацца, вы бачыце, але я нічога не ведаю, я буду хутчэй бегаць. Шмат паўрослікаў. Добра. А гэта артефакт. Цудоўна. Блин, я, як звычайна, як бы не кожны ход нават будую, каб вы разумелі. Настолькі я спецыяліст па гэтай гульне. Магічны універсітэт, што это такое? Ага, в магічным універсітэце вы можете заплатіць, каб вывучыць любую іншую, альбо ўсе 4 школы заклёнаў. Это подвышае колькасць піксі зробленых. Давайте алтар вады зробім. Альбо паветра. Давайте алтар паветра і палепшым яго яшчэ. Я жадаю дальнабойныя юніты. Я такі бзик, я ждаю, каб мне стралялось нешта. Руки легіона. У нас такі артефакт. Што гэта такое? Калі экіпіраваны героем у горадзе падвышае рост вашых юнітаў 5-го ўзроўня. У гэтым горадзе на 2 у тыдзень. До 5-го ўзроўня мне далёка, а героя ў горадзе у мяне пакуль няма, так што, ў прынцыпе, ўсё проста. Вучыцца на магічнага эканаміста, а потым стаць элементалем. Ну, вось, як звычайна, вучыўся на адно, а ў выніку. Вітаю, гэта не кампанія? Не, у галасаванні было за Conflux сказана, і я не знайшоў кампаніі за Conflux. Ну, я магу вам зноў паказаць, калі мы гэтую мапу скончым. За Conflux карацей. Ну, там не паказваецца нават, ну, і ў трэціх героях просто не кажацца вам, за каго кампанія. Показываются максимум бонусы и просто рассказывается история по типу асяроддзя. Трэба запускать кожную кампанию и глядзець, за каго же гэтая кампанія. Трошки не вельмі зручна, так? Вось. І за Conflux я просто так не могу абраць. Ну, я не ведаю, якая з іх, і па выгляду ніводная з іх увогуле не з'яўляецца за Conflux. Я бы хацеў кампанію за Conflux парабіць. Кампаніі трошки больш збалансаваныя і такі арыентаваныя на аднаго гульца больш.
Ось, так што я зараз просто гуляю розныя мапы за Conflux, і я ўжо гуляю трэцюю мапу, калі што. Першую я прайграў літаральна за 10 хвілін. Вось, другую я перамог за нешта 20 хвілін, і ў выніку вось мы тут. Зараз уже сцэнар я зрабіў, таму што дагэтуль былі рандомныя мапы, яны былі там, ну, вельмі па-рознаму. Так, можа быць неправільна, я занадта далёка лячу, але... Ну, спідран. Вось так патрэбна гуляць. 10 хвілін. Я не ведаю, дарэчы, колькі зараз у спецыялістаў па герою, колькі часу займае праходзіць адну мапу. Блін, нешта піксі... Мае піксі нешта падскончыліся. Зараз, магчыма, мы і ўсё, і таго. А можна бегчы з бойкі? Таму што... Давайте адну атаку, карацей, з элементалю паспрабуем. А, элементалі, дарэчы, у парадку. Ну, не зусім у парадку, але хаця бы ёсць па выглядзе мы можам нават перамагчы. Так, цудоўна, яны аслаблі. Так, усё, добра, у меня толькі 2 элементаля засталося, мы адыдзем у горад зараз. Мне арміі няма. Забяром толькі сваю лесасеку. І можна яшчэ вось руду сваю. Цудоўна. Піксі выгарэлі. Ну, таму што на гэтых самых, на эканамістаў магічных вучыліся, а ніколі не жадалі гэтым займацца ў сваім жыцці. Вось і выгарэлі. Так. Добра. Вось яны паветраныя элементалі, і яны атрымалі сабе дальнабойную атаку. Ну, кайфуй. Падабаецца. А гэтак можна палепшыць, так? Вось яны палепшаюцца. 8 лётаючых элементаляў. У прынцыпе... Неблага. Чакаем один дзень, нікуды не ідзем. Я просто пабудую яшчэ алтар вады. Каточка фігачыць у мяне нешта, ён усё на фоне. Пікселі OLED? Так, гэта піксі OLED. Выгараюць. Так, ртуть. Грифоны. Выглядае як небяспечна. Я пойду. Так. Далей. Алтар вады таксама на больш высокі ўзровень. Я разумею, што гэта ні халеры не аптымальна. Я ведаю. Можете. Я глядзеў, як людзі гуляюць у герою трэціх. Мне соромна, што я так гуляю, а я гуляю, як мне кайфова. Так. Дзіўны абеліск. Надпісы паказваюць вялікую старажытную мапу. Вы хутка робіце копію яе. І надпіс раптоўна знікае. Так жа хутка, як ён з'явіўся. Нормально так. Бачым горы зверху. Церберы у падзямелле, гэта вы магмавыя элементалі ўвогуле. Давайте на базу збегаем, забяром сабе войскаў. А тут я паспею яшчэ алтар полымя, напрыклад, зарабіць. І потым найму сабе яшчэ і магмовых там альбо каго элементаляў, пакуль прыбягу. Цудоўна. Алтар агня. От алтар магму ператварыўся. І ўсё, і вось мы маем сабе і гэтых... Пачакайце-ка, яны не ў магмавых... Зразумеў. Земляны элементалі ў магмавых ператвараюцца, а алтар полымя, ну, гэтыя вогненныя элементалі ператвараюцца ў энергетычных элементаляў. Іх як фігачыць. Ёлмаю. Так, ладно. Забіраем сабе водных элементаляў. Групповочку нашу. Так. Патрэбна перанесці іх, каб палепшыць, так? Можа грошы мне патрэбна. Блін, мне грошы патрэбна. А вось зараз я шкадую, што я гэта самае таунхол не будаваў. А колькі ён будзе каштаваць мне зараз? Ён будзе каштаваць 2500. Ну ладно, давайте з гэтай арміяй пойдзем, а там ужо будем разбірацца, правильно?
Грошиков яшчэ заробім. Яны жадаюць да мяне далучыцца. А давайте. Няхай, Грифон, далучайцеся. Во, абсерваторыя, вы паглядзіце, колькі адчынілася. Што у нас тут ёсць? Под землю можна злазіць. Там серу можна здабыць, тут можна ртуть здабыць. Нам бы просто грошай пакуль. Было бы файна, канешне. Давайте розныя штукі падбіраць просто. Цудоўна. На гэту 2500 патрэбна. Ладно. Ты хто у нас такія? Навучыў нас гэты самы атакі. Яшчэ лагер, яшчэ атака. Яшчэ адзін абеліск і яшчэ кавалачак мапы. Яшчэ больш гор, нешта злева тут і зверху паглядзім. Тут горы просто паўсюль, якая розніца, правильно? Яны жадаюць далучыцца да мяне. Не. Нападаць. Давайте просто будем дальнобойными атаками стрелять, пока есть магчымасць. А, яны самі дальнобойны? А ё-моё! Ах, вы ж мудаки. Я, нешта, не чакаў такога. Яны просто не выглядаюць як чэлы, якія будуць біць дальнобойнай атакай шчыра. Я не чакаў, што яны возьмуць ды кінуць свае сякеры. Думаў, ну так, здалёку зараз пастраляю. Пакуль яны падыйдуць. Ну, досвід. Турма. Да мяне долучаецца герой. Аделла. Клерик. А я хто? Плейнсволкер, хто бы гэта не быў. Добра. Аделла, ты у нас якраз такі, дарэчы. Вельмі файны момант, Аделла. Мне якраз патрэбна ад цябе. Вазьмі гэты штуку і бягі ў горад. Вось, мне патрэбны быў герой, каб сядзець у горадзе, каб там колькасць юнітаў падвысіць, прырост. Мы на гэтым займацца будзе. Угу. Некие стрелы мне дали. А где яны? Это типу заклён был? Ну, калі гэта заклён, то я его не разбрал, что там рабіць. Можа, здольнасць? Не ведаю. Угу. Во, упрыгожванне. Магічны рэзістанс падняты на 5%. А, ўсё, зразумеў, гэта квест. Мне патрэбны стрэлы з пер'ямі анёлаў. Зразумеў. Блин, я ж город могу поляпшаць, я ж забыўся. Ось, спецыяліст па героях тут зараз. Усім баяцца. Так, вы, калі ласка, пройдите-ка ў замок. Будешь сидеть тут. Свой юнит покинь тут, калі ласка, каб был, бо оборона ніякая няма ў замку больше. Так, яшчэ подвучыліся. У нас тут, мне падаецца, у гэтым сцэнарыі максімальна часу дадуць, каб падрыхтавацца да нападу на поўнач. Ага. Нас пропустят зараз на поўначы, што мы готовы типа на напад на поўнач. Так, пераследаваць іх, нападаць. Нам трэба анёлаў фабрыку, каб надраць пер'я. Дык так? А як же па-іншаму-то? Ты ж не дальнабойны? Ты не дальнабойны. Худоўна, давайте па ім страляць. Давайте уже это.
яму накидаем. Я уже дотягнется. Не дотягнулся. Я уже трошки напужаўся нават. Я специально стоял, каб падалей. Угу. Пикси я увогуле отведу. Не, давайте за Пикси просто в оборону станем. И грифоном добьем этих гномов, дворфов. Оп. Чудовно, ніхто не помер. Можна було б яшчэ палепшыць, але, на жаль, я тады буду невядома колькі гэта ўсё будавацца. Давайте пабудуем вось гэты рынок. Не, ладно, не, рынок я будаваць не буду. Не, я дачакаюся, карацей, думаю, што яшчэ грошай. Альбо палепшаныя Піксі. Не, давайте палепшаныя Піксі. Не магу утрымацца. Бачу палепшаных Піксі, купляю палепшаных Піксі. Так, гэта у нас ёсць. Яшчэ залатых знайшлі. Зараз абыдзем з гэтага боку. І з гэтым мы пазмагаемся. Мы зусім змагацца будзем, нам узроў не патрэбна. Ну, дарэчы, яны атрымліваюць зусім такія простенькія ворагі. Мапа даволі файная для вось такога гульца, як я. То, які любіць пабудаваць. Мне насамрэч больш за ўсё... Моя любімая ў героях, каб вы разумелі, гэта гарады будаваць. Гэта маё самае любімае і вялікую армію збіраць. Вось. Вось чым я займаўся ў героях, каб вы разумелі. Дзіўна, дарэчы, з гэтай эпохі яшчэ, што не заказвалі ўсё яшчэ Diablo другого, таму што літаральна тая ж самая эпоха. Літаральна паралельна гулялі ў трэці герою і ў другой Diablo. Да, літаральна памятаю, як у мяне трэці... Ну, вось трэція героі сталі чацвёртыя і Diablo 2. Lords of Destruction. Я Diablo любила больше. Я скажу, что хутчэй так. Ну, типу, я любіў Diablo больш, чым герояў, але яны паралельна сталі на кампе. А на кампе, каб вы разумелі, памяці было на 3 гульні. Зараз у мяне, блин, тэрабайты, блин, усялякага панакідана. Я, блин, нават ва ўсіх гэтых крамах гляджу, у меня просто тонны гэтых гулін, я чышчу, звычайна просто... У меня рука, як это, падымецца, я пачну выносіць просто нахрен усё, што у мяне ёсць. Ось, а тады 3 гульні, калі яны маленькія, калі вялікія, то ну, 1-2 гульні на кампе, і яна бліжэйшая гульня на вашыя паўгады год. Будзеце кожны дзень у яе гуляць. Я памятаю, што герою я снёс для таго, каб Command & Conquer паставіць. Не памятаю, якую частку, але літаральна вось паралельна такі. Блин, герой альбо Command & Conquer. Ну ось. Ну, герой я уже тады нагуляўся, а вось Command & Conquer было ў навінку таму знёс. Як снесеш, то гульня адразу на рулеце пераможа. Так зараз не праблема. Ну, тыпу, зараз-то яно па тыпу усталёўка гульні гэта не нейкі акт дзеяння вельмі крутога. Гэта адна кнопка і праз 5 хвілін у мяне ёсць гульня. Дзякуючы яшчэ хуткаму інтэрнэту, гульня за 10 там, ну, на 10 гигабайт увогуле жар. Гульня якая-нибудь... Калі браць герояў, то героі спампаваліся за секунды 2, можа. Вось, ну, вось трэці героя. Сур'ёзна, это, ну, там, увогуле жарт. Для мяне ўсё яшчэ гэта шок, але, ну, раней ты паставіш, яны там усталёўваюцца, і ты чуеш, як диск такі жу-жу яшчэ пойдзе ў цябе. А калі ты слопікаў увогуле пойдзеш, так, ну, увогуле такая какафонія будзе. Все будут в хате ведать, что ты зараз нечто слопика читаешь.
Так, ну добра, што у нас шмат лётаючых юнітаў, бо тут нешта неяк неўдала каменчыкі паўсюль. А магмавыя плотнікі, я зараз такі бадзёры пайшоў на іх, у іх па 40 здароўя, блін. Нешта не зусім тое, што я разлічваў, ладно. Так, ну тут можна такого. Ну так, карацей, я нешта не... Вось мінус тут. Энергетычная, вы плотная. Энергетычная не супер плотная. 21-14 у іх абарон. 12-12, блин, яны... Аналагічныя у некаторым сэнсе. Я боюся просто вось гэтых энергетычных адпраўляць. Давайте энергетычна няхай пачакаюць. Піксі я адвяду спецыяльна. Няхай яны грифонаў лупяць. О, я могу накладывать заклен. Что за заклен? Оборона от воды яны вот что я накладе. Ну, это было вельмі карысна зараз. Мне вельмі оборона от воды потребна была зараз. Мне ніяк без яго не могу дать рады. Я не ведаю. Давайте магічнай стралой просто бахнем. Нас гэты галоўны герой зусім не па заклёнах, але хоць штосьці. Трошки карысна быць ўсё ж таки лётаючым юнітам, калі навокал цябе каменныя элементалі. Блин, як цытата, карацей, з пабліка. Кого прагучала. Добра быць лётаючым, пакуль цябе, навокал цябе толькі адны каменныя элементалі. Так, мінус. Энергетычнымі зараз гэтых хутчэй ўсё нармальна будзе абсалютна. Так, яны ім нармальна кідалі, на жаль, аднаго энергетычнага мы убілі. Так, мы тут не пролезем. Нужно то водные элементали для этого. Добро. Ну, згубили трошки войском. Альбо хутчэй рухацца, альбо базовая магия зямлі. Давайте хутчэй рухацца. Нам шмат даследовать. Во, у нас вообще... Так, это я уже збирал. Это я так само збирал. Подземелье мы не пойдем покуль. Я полностью тут вычышчу все. Алтар зямлі, альбо дачакацца на гэта самае, на Сіті Холл. Давайте Сіті Холл дачакаемся гэта. О, я бачу ворожага героя, так? І ён прайсці не можа, таму што яму патрэбна літаральна тое ж самае, што і мне, але можа быць толькі з майго боку можа быць ключик гэта. Можа быць. Каменчык для навучання, 1000 досведу. Так, я спадзяюся, вы ж не дальнабойныя, вы зараз ваўкоў сваіх у мяне не кінеце, правильно? А то я зараз уже былі сюрпрызы. Не, я на его нічога не мяне не кідаюцца. Чудоўна. А, яны слабенькія яшчэ, давай. Я не вельмі важліва паглядзеў на іх здароўе і броню там і ўсё. Так, 3-4 і 10 здароўя. Ну, яны, в принципе, нормально так. Лёгка мы іх. Давайте грифончики. Цудоўна. Базовое навучанне. Да, атрыманы досвед падвышаецца на 5%. Мне падаецца, не такая вялікая мапа, каб у гэтым хвалявацца. Але давайте выйдзем, няхай. Бо... Так, добра, тут доўна. Частка мапы яшчэ адчынілася. Быў бы яшчэ які арыентыр на гэтым самым. Плюс-мінус знізу, мне падаецца, гэта нешта ў сярэдзіне літаральна на мяжы поўдня і поўначы.
Калі у нас там буде грошей на таун Сіті Холл? Мне патрэбна 5000. А чаму у мяне ж 5000? Ага, мне патрэбны іншыя будынкі. І зразумеў. Ладно. Будзе рынок. Каменчик мы забрали. Правильно же я забрал я для буса. Так, і мне каваль патрэбны. Цудоўна, каваль у нас ёсць, і грошы у нас ёсць. Наступным хаду мы яшчэ падвысім сабе прырост золотых. Укладваемся ў грошы. Усё, інвестуем у крипту. О, я тут одну локацию таки пропустил. Я не заўважыў нешта яе. Так, вось он падвялічаны. І дзякуючы гэтаму у нас будзе 2000 золотых уход. І нам хуценька зараз наше чаканне адаб'ецца. Добра. Усё файненько ідзе. Алтар бы зямлі яшчэ падрыхтаваць. Ну, ён надо... Так, чакайце-ка. Герой яшчэ не пахадзіў. Мы інвестуем у чипсики, блин, я бы зараз так інвеставаў бы у чипсики. Ось зараз цілий пакет би інвеставаў бы. Давайте вот сюда. Сдалеку мы их расстреливаем уже. Все в порядке. Ось. Грифончик, подлетите. Им же хопить, да, сподіваюся, дистанцию. Сподіваюся, хопить, я прикладу на глазок так. Нормально. Нифига себе они стреляют. Лизарды вы, ящурки. Давайте вы не будете так стрелять, а? Оп. Минус. Ну, минус пикси, я, в принципе, не здивлена. Ранее ці пазней гэта зусім піксі здараецца. Згараюць на працы. Усе мы трошки піксі. Добра. 26 піксі памерла, 1 грифон. Мне грифоны не только патрэбны, я их с собой так узял, просто по колдесу. Так. А брама адчынена, я магу ісці на поўнач. А што ў яго там? У яго ёсць там трошки арміі, але нічога такога. Мне ён зноў жа камп'ютар гуляе неяк як гэты, як кіберкатлета, па некалькі герояў там нешта бегае. Да я тут бегу адной арміі ва ўсю, просто адным героем і ўсё, і больш ніякай фантазіі. Нават камп'ютар ведае гуляць, а я не ведаю. Так, что мы можем? Что мы можем? Гандляр артефактами, альбо алтар земли. Давайте алтар земли нехай будем. И зараз пачнем будовать армию. Тут з того, что есть. То есть вы. Головным героем забегу на базу, в город наш. Полепшенный алтар одразу. І он павінен быць магмовый тады. Правильно я разумею? Так, вось яны магмовыя тады становятся. Ну тут грошкаў не запасешься на вас, конечно. Так, вы полепшить. Вось. Неблага. І давайте набирать яшчэ армію. Яшчэ і тыдзень пачаўся новы. Блин, новый тыдзень пачаўся. Я, вы ведаеце, што я буду тут сидеть, короче, нічого не ведаю. Я жадаю вялікія арміі носить. Мне падабаецца. Я боюся лезть на поўнач, там это ўсё. Я возьму і просто армію буду будаваць. Я ж спадзяюся, мне гэтых грошай, якія мне выдаюць, мне хопіць трошки хотя бы на тое, што я планую, ну, типу, армію падсабраць. Ну, неяк не вельмі эфектыўна атрымліваецца, так гляджу. То бок, ну, грошы, можа быць, на рынку пачаць прадаваць штосьці, таму што мне столькі не патрэбна, мне падаецца. Мне грошы больш патрэбны.
Ось так. А, блін, так це жарт просто. Треба на долари було все міняти. Неправильно гуляю. Так, ну давайте все, что выше за 20, мы просто до 20 ресурсов опустим, бо я сомневаюсь, что мне нечто больше за 20 потребуется. Так, ось так, ось так. Ну, нормально. Трошки поворошку вилізли. І у нас варіант або армію побудувати, або одразу на... А, на алтар мені потребується 3000. І це на наступному ходу тоді тільки. А давайте, почекаємо ще. Один ход. Психічних елементалів побудуємо, а то що ми зовсім не подрихтовані. Психічні елементалі. Во, одного на вот отримаємо себе. Блин, моя сквапность, мое ожидание иметь по типу оптимизовать это все, ну, не оптимизовать, иметь самую мощную армию, какую только махчима. Вот это мое ожидание, и оно меня загубит, я тут с базы не выйду из-за этого. Дайте мне шмат грошей. Можете так само, реально. Пошли под землю там, хоть мы можем когось забивать будем, хоть какие штуки будут отбываться. А то стоим, блин, армию только накапливаем. Армию-то накапливать мы все равно будем. Потом заберем, когда потребуется. Я наждаю улучшиться? Не, нападаем на них. Терберы, фрилансочка. Вы готовы? Стреляем по вам. Чекаем. Я наш, дякую богу, не дальнобойные. Але ходите недалеко. Так-то. Млин щодень дає ресурсів, можна вольного героя до його гонять. Щодень? Що тиждень, вибачаюсь, я неправильно прочитав. Добре. Не, якби тут оптимізувати мені можна усе, літерально. Просто усе, що я роблю, можна зробити по-іншому. Я розумію, що я роблю все неправильно. Але я гуляю так, як я би гуляв у тим же, ось, там, 2003, не ведаю. Так, пробрались под землю. Дайте мне золото. У вас под землей есть все золото, якое только есть. А давайте. Ну, это амаль золото, так. Это не зовсім то, что я чекав, але подойдет. Так, вольного героя погонять, кажете, так? Давайте-ка погоняем вольного героя. Я ж накопил там, я что, набирал армию. Так, ось оно. Можно позбирать. Кришталики. Их это один млын, які у меня есть на Ваколле-то. Ну ладно, давайте. Просто будем гонять. Дякую велике за кліп, Івантик. Так, переследовать их. Цудовно, давайте переследовать их. Под землей будем бегче за... Кто это у нас? Орки на волках? Ну, подается, что так. Наши психичные элементали... Я бы чекал, что психичные элементали будут дальнобойными юнитами. Может быть, полепшенные они будут дальнобойными, але нечто не бачно потом. Давайте станем тут. Ну и все. Може... Ні, давайте досвід. Досвід у першу чергу. Я ще досвід. Досвіда на досвід.
напасти на іх. Нам патрэбны ўвесь досвід, які мы толькі можам забраць. Я жадаю быць героем максімальнага ўзроўня. Дарэчы, які максімальны ўзроўня? Хто ведае? Хто спецыяліст? Так, трэба падыходзіць, бо яны ж усё роўна настраиваць будуць. Ёсть. Дацягнуліся. Не дацягнуліся. Ладно. Датупаем так. Тык-тык-тык-тык-тык. Вельмі смешна ходзіць па псіхічнай элементарі. Да ё-моё. Так, я там літаральна на одну клетачку не дацягваюся на 2 юнітах. Мы тут розныя артефакты збяром. Што гэта у нас увогуле дае? Power skill. Што такое power? А, гэта магічная... А, ё-моё, мод заклёну вырасце. Я просто заклинальщик такі. Заклёну мне зусім не маё. Так, гэта веды у нас атрымалі. Давайте побегаем просто за гэтым героем. Такая справа. Капітоль, дарэчы, 10 тысяч будзе каштаваць і па 4 тысячы ў дзень. Можа на капітоль накапіць, а? І будзе ў нас грошыкі. І на ўсіх персонажаў купіць. Мне падаецца, капітоль мой шлях. 10 тысяч золотых усяго-то патрэбна. Яшчэ адзін. Мы хутчэй перасоўваемся па акіяну. Дзякуючы гэтаму артефакту. Дзякуй вялікі. На гэтай мапе акіян моя галоўная праблема. Базовая лагістыка і эксперт навучання. Давайте лагістыка. Дамагаемся. Гэта не... А, гэта якраз таки будуць страляць. Гэта страляючыя элементалі. У мяне такія ёсць. Я ведаю, як гэта працуе. Психічныя элементалі. Тык-тык-тык-тык-тык. Было б добра, канешне, ведаць перад атакай, без неабходнасці самому матэматыку ўсё праводзіць, ведаць, колькі ты нанесеш пашкоджання ў канкрэтных юнітах. У юнітах у здароўі па тыпу такую дадатковую нейкую інфармацыю, але мне падаецца, гэта толькі ў 5-х героях і дадалі такую інфармацыю, таму што, ну, як бы раней вось гэта ўсё толькі ў статах ворагаў было. Тады ты сам лічы. Што, ў прынцыпе, не блага, але я не ведаю, я невялікі фанат сядзець і самому вылічваць, калі, па сутнасці, мне ўжо прысутнічае ў гульне. Калі ў гульне у цябе і так ёсць інфармацыя, і ты сядзеш толькі ліч яе, гэта не вельмі прыемна. З іншага боку, як бы я разумею, што гэта меркаванне распрацоўшчыка. Тыпу, ну, гэта заўсёды... Такая, ведаеце, калі ты геймдэв, у цябе заўсёды стаіць перад табой пытанне, якую інфармацыю ўвогуле даваць гульцам, а якую не даваць. Таму што нават увогуле, хоць у якім выглядзе. Вось. Таму што некаторую інфармацыю, ну, варта схоўваць ад гульца, каб ён не ведаў. Вось, яе можна, каб, ну, там, на дадатковых сайтах чалавек даведаваўся, ну, ладно, халера з ім ужо, альбо там гульцы паміж сабой дзяліліся інфармацыяй, гэта не праблема. Вось праблема, калі у гульца, напрыклад, ёсць такое, што ён падыходзіць да пачвары нейкай, і яму адразу кажется: о, калі ты скончыш гэтую бойку, ты атрымаеш вось гэта і гэта. З верагоднасцю такой-то, такой-то і такой-то. Ну, па тыпу, гэта прыклад. У лекцыі к дзіцяці. Ну, як бы не самае ўдалае параўнанне, але ў гэтым ёсць. Ну, тыпу, проста ў геймдызайнера ў любом выпадку у цябе перад табой стаіць пытанне, што ты паказваеш, што не. Гэта вельмі важна, таму што інфармацыя, па сутнасці, гэта асноўнае, на што ўплывае прыняцце рашэння. І дакладнасць гэтай інфармацыі, яна ўплывае на тое, як гулец, скажем так, каб прымусіць гульца мець пэўныя пачуцці,
Яму патрэбна даваць толькі пэўную частку інфармацыі, якая будзе, ну і такім чынам, каб яму гэта дапамагала атрымліваць гэтае пачуццё. Ну, калі у вас ёсць бачанне таго, што вы ўвогуле збіраецеся з гэтым рабіць. Нельга яму ўсё казаць. Так, ну, па тыпу... Па сутнасці так, таму што калі вы будзеце... Калі у вас у гульне будзе бачна ўсё, у вас будзе развалівацца гульня як гульня. Ну, тыпу, як фантазія хоць чагосьці. У вас будуць проста лічбочкі. Разумееце? То бок, ну, для гэтага у нас ёсць розныя там эфекты, сюжэты, ўсё гэта па-рознаму аформлена, кожнай гульне па-свойму. Таму што, калі даваць проста лічбачкі, то гэта даволі сумна атрымліваецца. Вы, ну, то бок, калі гулец жадае сам сабе стварыць таблічкі Excel і ў іх як бы гуляць, дык калі ласка. Як бы некаторыя атрымліваюць як раз таки гэта задавальненне, вось як раз таки гэты пралікі і аптымізацыя таго, што ты робіш. Але цуд у тым, што ты даеш частку інфармацыі і з гэтай часткай інфармацыі сядзі і разбірайся. Вот. Неполная як бы інфармацыя дана. Не, ну ёсць тыя, хто што па Excel гуляюць. Так, так. Не, гэта як бы тып гульцоў, гэта ніхто не забараняе так гуляць. Просто што я скажу нават тым, хто гуляе праз Excel у гульні, так? Нават ім цікавей гуляць. Ім цікава фантазія, у якой яшчэ яны і аптымізуюць яе. Разумееце? То бок, калі б з самага пачатку ім далі таблічку Excel, яны хутчэй за ўсё не будуць мець такой бурнай рэакцыі, як ім даць прыгожую гульню. Ну, разумееце, так? Аформленую. Элементарно. Помер. Паскорыце анімацыю? Не. Не, паскору, але можа крыху зусім. Я разумею, што тым, хто гуляў шмат у герояў, гэта балюча. Я нават ведаю, што вам балюча. Толькі справа ў тым, што я так шмат у герояў не гуляў. Для мяне гэта нармальная анімацыя гульні. Ну, тыпу, яна нармальная. Просто калі вы шмат у гэту гульню гулялі, то для вас яна будзе балючая. Усё як у 2003. Так, я хуткасць у 2003 не паскараў, напрыклад. Яна ў мяне была вось якасць. О, золата знайшлі. 1000 золотых у дзень. Мы зараз багатымі будзем. Так. Map scroll. Пачакайце-ка. Гэта... Ну, хуткасць так амаль максімальная, вы шо? Все нормально. А што такое хуткая бойка? Это па тыпу хутка... Блин, а што з гэтага што? Вось тыпу варожая хуткасць. Гэта у бойцы альбо на мапе? Хуткасць героя. Гэта на мапе альбо у бойцы? Хуткая бойка. Гэта мне аўтаматычна будзе бойка скончваць? Я націснуў хуткая бойка. Гэта на што у меня бойка уся будзе хуткая. Так, давайте, дарэчы, захаваемся. Ось. Раз уж мы мимо проходили там, мимо менюшца. Эксперт-дипломаты. Не, давайте базовую магию порядка. Чтобы яшчэ такого забрать. Вось гэта можна яшчэ забрать. Оборончая здольнасць. І вось гэта ўсё позабіраем. Попаляпшаем. Не тут, а ў баі. Трошки хаця б, не націскай хуткую. Дык справа ў тым, што вось. Ну вось, хуткасць героя, варожая хуткасць і хуткая бойка. Усё, 3 налады. Альбо максімальная, альбо ніяк. Ну, типу, я не ведаю, дарэчы. Просто Quick Combat звычайна называюць хутка пропускаць бойку цалкам. Ну, зараз, як бы. Я разумею, што ў 2003 логіка была трошки іншая. Яшчэ абеліск. Хуткая бойка, гэта будзе пропускаць бой. Ну вось, па тыпу, дзякую вялікі гульне, што яна мне тлумачыць усё. І хуткасць героя. Ну, я не ведаю. Ну, типу, я что бачу, то и пою. Як бы, мне все просто. Так, а тут мы все позбирали, так? Добро. Падаецца, дарэчы, хуткасць героя, яна ўсё ж таки толькі у бойцы. Тое, што ў бойцы і рэгулюецца. Ага. Окей.
Вітаю, Максим Злодінів, до речі, у суполці. Я не зауважив, ні, що мені... Блін, у мені може... Хоча що гульня вельми глосна, до речі. Я вам її зніжав вельми. Давайте у гульні гуки зроблю слабей і верну назад, бо я зніжав вельми гук гульні. Яна кричить, капець, каб ви розуміли. Я тому можу пропускати повідомлення, розні алерти. Може навіть ось так. Будем сподіватися, що зараз нормально. Гульня, ну, плюс-мінус нормально. Не так кричить. А насамрэч можна було б і підзнизити ось до такого. Если я не чую, как оно тишей стало. Не, мне подается то же самое. Та же самая холера по выгляде. Так, тут мы уже все собрали. Перья мы собрали, я же могу іншим героям отдать этой перья, правильно? О, Капитоль. Блин, замок потребно. А ё-моё. Тільки гроші на вас видатковий. Коли серйозно, для аматорів третіх героїв є стрімери, які спеціалізуються по їх, Ванск 66. Так, ви можете, коли ви жадаєте реально ось, ну, по типу, як крутые хлопці, короче, гуляють якось, сапраўдні, короче, майстри герої, я рекомендую вам до Ванска їсти, бо, як ви бачите, я не спец. О, так мені ключ отсюди був потрібний, коли далі пасти. Ага, окей, зрозумів. Я увесь этот час не ведал. Замок. Замок 5000 нам обойдется. И только потом можем Капитоль побудовать. За 10 тысяч. Ну, дякую Богу, що знайшли рудники, що золотом, там буде хоч золото більше. Почекайте-ка. Пер'я аньолов. А, ось, ні, я все ж таки повинен артефакт принести до його. Просто так это не працює. Только чтобы зникнуло повідомлення. Я не чув. Я щиро не чув. О, я не зауважив, тут було. Я специализируюсь на котлетках. Я ни на чем не специализируюсь. Моя специализация не имеет специализации. Давайте на них нападем. На Даркут отправляется 600, дякую велике. Трошки чуйно. Мне подается все равно не... Все равно дивно. Трошки. Гульня глосна, вона вельми глосна. Так, анімації у бойця. Ось. Ми зробимо середню. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Смешно элементарно. Мне нормально їх гульні повідомлення. Добре. Ну, зараз баланс подається... Ой, зачекай. Баланс подається плюс-мінус нормальний. Ну, то бок я прикладно роблю, каб мені було гульня десь на середині. І у мене був десь у жовтій, у червоній зоні. Просто коли я, блін, як це, розійдуся і, блін, кричать почну, так яно у мене в червону все влазить. Я тому запасом там ще покидаю. Ну ось. Так, полетели до їх. Шо, то що це ельфи? Відпочивають тут. Психічна елементарі. Туп-туп-туп-туп-туп. У нас менш чим праз паўгадзінкі, десь праз 20 хвілін уже будзе вызначацца, хто у нас пераможца на пятніцу. Па выглядзе гэта будзе пакуль Divinity Original Sin, калі я не памыляюся. Я не памятаю, хто у нас у топе. Ну, я памятаю, што ў топе у нас быў Divinity Original Sin. Вось, але яго лёгка перабіць, бо ўсе тры гульні там даволі блізка адна да адной. О! Нормально мы так элементарию выбили. О, не ждаю я магию вучыць. Я ожидал бы, каб мне тактика там была, нешта такое. Давайте яшчэ і лагістыку. Няхай будем хутчэй бегаць. Это ўсё позбираем. О, базовая тактика нарэшце выпала. На наступным тыдзень план наступны прыкладна. Я планую на наступным тыдні гуляць па рулетцы. Мы зладзім яшчэ адзін тыдзень рулеткі поўнасцю.
Вось, то бок мы заўтра заролім гульню на рулетцы на панядзелак. У панядзелак мы заролім аўторак на сераду і гэтак далей, так до конца тыдня. Пятніца, як звычайна, застаецца для пераможцы топ-1. Наферен Хангер адпраўляецца яшчэ 200 вялей. Дзякую вялікі. Нічога не лёгка, нічога не лёгка. Самае складанае гэта самае сачыць за сваімі героямі. Увогуле. І забывацца будаваць што-небудзь кожны тыдзень. Не тыдзень, а кожны дзень нават. На цывілізацыю 4 адпраўляецца 2500, дзякую вялікі. Sgt. Pepper. Вось, так што на наступным тыдні мы зноў робім гэтае вось нашае па рулетцы. У выніку будзе даволі усе гульні будуць тупо з галасавання, а я дам сабе час на наступным тыдні якраз такі разабрацца з гэтым, разабрацца з карткай захопу. Плюс у мяне яшчэ ёсць верагоднасць, што на наступным тыдні прыйдзецца ехаць у іншы горад раптоўна. Тут вызначылася літаральна учора. І прыйдзецца там, ну, пытанне з паперкамі, карацей, вырашаць. Такое вельмі верагодна, таму можа быць у які-небудзь пэўны дзень не будзе стрыма на наступным тыдні, але я, ну, паглядзім, карацей. Ось, я ўсё яшчэ пакуль не ўпэўнены. На цывілізацыю 5 яшчэ 1000, дзякую вялікі. Я першую яшчэ не прайшла клятай дарогі. Я не ўпэўнены, дзе ты ў гэты пэўны момант па сюжэту. Вось, па-моему, ўжо размаўлялі на гэтую тэму. Можна асцярожна, так, каб без спойлераў было для тых, хто не гуляў. Вось, было бы файна абмеркаваць, я мог бы табе падказаць, як далёка ты. Бо там ёсць пэўны момант, калі ты, па сутнасці, як бы займаешся сваімі дарогамі, бавіш час добра, і потым ты... Ну, я як рабіў? Я калі гуляў, у першы Death Stranding, я сяджу, дарогі будую свае, і час ад часу, калі ў мяне настрой, я бяру і іду, карацей, рабіць галоўны квест, так? Ну, там просто прасунуцца. І у мяне ў пэўны момант такая сітуацыя была, там адбываецца пэўная падзея, у цябе знікае пэўная рэч, вось. І ты як бы, каб вярнуць гэтую рэч, павінен пайсці і праходзіць далей сюжэт. Вось. Я такі, а можна, калі ласка, не? А можна, калі ласка, мне вярнуць адразу, а я пайду далей дарогі свае будаваць. Вось, ты ідзеш, як бы сюжэт робіш, і яна па сутнасці гульня цябе дацягвае амаль да самага канца гульні. Такім чынам. 7 глава, я не памятаю, аб чым 7 глава. На выходных было другое поле бойкі. Падаецца, ведаю, ну, тады яшчэ нармальна. Ну, калі я правильно памятаю другое поле бойкі, гэта каля другога крупнага узла на другой мапе. І калі гэта так, то яшчэ нармальна, яшчэ вялікі кавалак гульні табе. Я наперадзе ў сябе яшчэ шмат чаго цікавага чакаю. Калі гэта я правильно памятаю і правильно тебе разумею. Ну, таму што я магу памыляцца. Колькасць праходжання ў мяне не дапамагае запамінаць рэчы, дэталі нейкія. Типу, я Death Stranding першы 3 разы прайшоў, по-моему. Я нават не памятаю, колькі разоў я прайшоў. Я бы дакладна прайшоў 2 разы, я памятаю. Але хутчэй за ўсё 3 разы я прайшоў. І можа быць нават 4. Вось такое нават. На Lucky Tower Ultimate адпраўляецца 200. Дзякую вялікім этой горы. Так, як жа пядзему прыгожа робіць жудасць. Мне падабаецца, што яна як бы не хорар. Як бы хорар гэта далёка... Яна як бы і не хорар. Шмат хто скажа, што ніякі Death Stranding не хорар. Тым, хто падабаецца жанр хорараў, такой нічога там жудаснага няма. Але трэба разумець, што для большасці гульцоў гэта не той жанр, які яны звычайна гуляюць, так? Вось, і звычайна гэта значна больш нешта такое простенькае. Гэта як жанр жахаў у кіно. Можна у суполцы як бы лічыцца, што вось гэты добры фільм, гэта дрэнны, так? А звонку для чалавека незнаёмага любыя фільмы жудасны і жорсткія нейкія. Вельмі. Чтоб ты не рабіў. Так, давайте яшчэ сабе гэтых элементарыяў падбяром, дальнабойных. І на што хопіць? Ну ўсё хапіла. Ну тады добра. Давайте перададзім гэтую армію ўсю сюды. Нам менш тады бегаць прыйдзецца. Так, а як перадаваць войскі тут? Вось так? Не. Перацягваць? Альбо тыркаць проста. Тыркаць. Зразумеў. Натыркаем зараз. Іксі. Психічныя элементалі. Тык. Тык. Усё, нормально.
яна вернецца ў горад. Можам, у прынцыпе, ісці на поўнач. А, там пад зямлёю яшчэ не даследавана ж до конца. Давайте пад зямлю яшчэ раз бегаем. Правильно же? Так, вось гэты кавалак не даследаваны. Давайте яго праверым. А, квест аддаць. Квест аддаць, дакладна, я забыўся пра яго. На здзіўленне, другая частка не выклікае такога жудасу, як першая. Як бы мы ўжо падрыхтаваныя. Самае жудаснае было ў першай частцы, калі ты не... Ну, ты па тыпу не гатов... Ты не разумееш, што адбываецца. Ну, таямніца пужае. Ну, я не кажу, што напрамую пужае. Але калі вы не ведаеце, што, з чым вы сутыкаецеся, і калі вам рэальна... Ну, тыпу, другі Death разумее, што вы ўжо ведаеце, хто такія біці. Так, ну, вось гэтыя пачвары. Вы ведаеце, хто яны такія, і пад канец першай часткі ўжо, ў прынцыпе, ніякіх не бужаецеся. Яны ўжо проста звычайная штука. Я ўпэўнены, што другая частка, калі б другая частка зноў спрабавала вас напужаць біці, я думаю, ні халеры бы не атрымалася. Просто кожнае з'яўленне Мікалсона як у Warzone, гэта як паэзія. Не, ну Мікалсон у любым выпадку круты. Тут як бы гульня пабудавана... Не, ладно, яшчэ Ридус круты таксама, але па сутнасці як бы Мікалсон вельмі зацягваючы персонаж. Серамі кніг працуе падобна, так. Ну, як бы складана некаторыя творы ўспрымаць у адрыве ад сваёй папярэдняй часткі, разумееце? І аўтар таксама разумее, што эфект, якога я намагаўся там у адной кнізе зрабіць, неважна, ў любым творы, так? Калі гэты эфект ужо выкарыстаны і яго спрабуюць паўтарыць, звычайна ён не працуе. Ну, звычайна ён проста не паўтараецца, асабіста калі гэта жах. Напужаць можна адзін раз. Можна 2 разы напужаць адным і тым жа. 4-5 разоў напужаць, 10 разоў паспрабаваць напужаць чалавека, і ён ужо будзе не ўспрымаць гэта, хутчэй будзе як раздражненне ўспрымацца. Таму, ну, як бы, трошки па-іншаму. Так, гандляр... А, не, мы ж накопліваем 10 000 сабе, мы ж спрабуем быць магнатамі тут. Шляхетнымі зусім. Во, 5500, не халера сабе, прасунутая тактыка. Базовая балістыка адразу. Усё, вось гэта ўсё мы сабе забіраем. Будзе ў нас. Пайшлі карацей тады пад зямлю і там даробім ужо пад зямлёй ўсё. А, ну до 10 000 нам яшчэ пачакаць прыйдзецца. Адзін ход. Вось он. Капітоль і 4000 золота ў дзень. Цудоўна, у нас развіты горад ужо. На чыпсікі назапашваем. Гэта вельмі дарагія чыпсікі тады абыдуцца. Так, гільдыя магаў другого ўзроўня мне спатрэбіцца, а чаму я не магу пабудаваць? Таму што я сёння ўжо будаваў, вось чаму. Цудоўна, гільдыя магаў другого ўзроўня, гэта значыць, што наступным хаду мы можам псіхічных палепшыць. У нас будуць палепшаныя псіхічныя юніты. Вельмі псіхічныя. Максимум псіхічнасці будзе. Ну, мне падабаецца гэтая мапа. Вораг там заперты дзесьці. Ён... Пакуль ты не прыйдзеш да яго, ён да цябе не прыйдзе. Сядзіш сабе, дабудуешся, і ўсё, і кайфуеш. Так, якраз таки мапа для майго 2003-2004. Чыпсікі для табула раса? Так, для яго. Для тых, хто без кантэкста, гаворка пра The Alters. У The Alters быў такі табула раса. Чыпсікі краў з кухні. Вось таму мне гэтая мапа і падабаецца, ты разумееш. Ідэальная мапа для мяне. Я вось гэтая кіберкатлетнасць зараз быў зусім маральна не гатовы, а мне вось зараз пасядзець, вось як пачыліць, як я чылі ў героях. Я літаральна, ну, мне падабалася гарады будаваць. Я кайфаваў ад таго, што я будую гарады. Вось, я не ведаю. Вось самае... Калі горад максимум пабудаваны, мне тады сумна становіцца. Я іду забіваць ворага. Так. Давайте артефакты набудзем. Ну, вось гэтае месца, лаўка. Яна не паляпшаецца больше ніяк. Ну, вось цудоўна. Толькі наведваючы героі могуць паглядзець. Так. Ну, тут нормально так.
Ага. Додатковыя абароны, броня. Кайфова. Трэба будзе потым зайсці, калі будзем ужо скончваць тут пад зямлёю, то пойдзем на паверхню і забяром. Набудзем рознага. Муміі. Нагнаць муміі і адпінаць. Так. Па тактыкі у іх няма дальнабойных атак. Там можам, у прынцыпе, перад пачаткам бойкі трохі падысці. Психічна, калі ласка, бліжэй. Угу. Дадим им походить. Ось. Яны падышлі, зараз мы можем напасці. Ну, цудоўна. Нормально, мы их так легко выносим. Ну, увогуле нам нічога не зрабілі, а досвідам атрымалі шмат. Что-то такое. Даведаемся мы на наступным ходу. Так, побудовать магічны універсітэт, альбо давайте армію просто разгонять. У нас тут психічныя ёсць элементалія. Вось чым яны лепей? У чым іх розніца? Ага, усіх бліжэйшых ворагаў атакуе без атакі добра. Вось у чым моц психічных. Психічныя, калі б'юць, яны б'юць навокал і адразу ім яшчэ не аказваюць на іх атаку. Вось у чым прыкалдэс. Давайте психічных. Магмовых. Усіх на каго грошай копіць. Мінус, што я думаў, психічныя будуць дальнабойныя ў пэўны момант. Ну ладно. Что тут такое? Так, значок негатыўнасці. Неўспрымальнасць да заклёнаў пэўных. Але у нас рэзіст просто да ўсёй магіі на 5%, таму я рэзіст пакінуў. А што, дарэчы, кузня робіць гэтае? Так. Ты балісту атрымліваем. Цудоўна, ладно. Яшчэ больш мы ведаем. Это ўсё яшчэ мне не падказвае дакладнае месца, але мы ўжо плюс-мінус бачым, я магу нават знайсці гэтую кропку, ведаць бы толькі канкрэтна дзе капаць. Альбо дзе там што, як гэта працуе, не памятаю ў гэтай частцы. Нападай мне ўсё роўна. Так, бихолдеры. Так. Што цікава, дарэчы. Бихолдеры, гэта трейдмарка Wizards of the Coast, каб вы разумелі. То бок у трэціх героях гэта яшчэ захавалася, але бихолдер вы не можаце выкарыстоўваць у сваіх гульнях, таму яны звычайна Evil Eye альбо што-небудзь такое. Прышельцы, ну падобна, так. Скончваецца у нас хуткае галасаванне, менш чым за 10 хвілін, у нас застае на першым месцы зараз Divinity Original Sin 2, і калі вы жадаеце паспробаваць прасунуць што-небудзь яшчэ на першае месца, то вам прыйдзецца трошки паднаціснуць, там две гульні блізка да першага месца. Вось, а калі нічога не зменіцца, то мы гуляем заўтра, будзем працягваць, будзе трэці стрым па Divinity Original Sin 2. Варта, можа, было бы і серыю, можа, па яму зрабіць, але на наступным тыдні мы дакладна зробім серыю якраз такі проста стрымаў па галасаванню. Так, не спрабуйце, добра. Дык вось, з бихолдерамі якая штука. Бихолдер, па сутнасці, гэта трейдмарка кампаніі Wizards of the Coast. Вось. І права на яе належаць гэтай кампаніі, так? Так, давайте-ка наступная істота. Зараз выстаўлю і потым там тыкаць, вельмі проста будзе. Наступная істота. Вось.
Таму, звычайна, ў гульнях усе гэтыя вось аднавочкавыя істоты, якія, па сутнасці, біхолдеры якраз такі, так? Яны звычайна называюцца не біхолдерамі, яны звычайна называюцца нейкімі злымі вокамі, там, злабавокі, там, па-рознаму вельмі. Вось. А біхолдер застаецца за ДНД і Wizards of the Coast. У больш старых так, яны вельмі складны, ну як, па тыпу, тады, калі была зроблена вось гэтая гульня, тады яшчэ у іх не было, скажем так, у іх была 2 хвалі таго, як яны спрабавалі ўсё пад свае права запихнуць. І вось якраз такі ў момант, калі стваралася трэція героі, іх можна было выкарыстоўваць просто так, ніякіх абмежаванняў. А потым гэта стала трэйдмаркай ДНД, ужо пазней. Нават не ДНД, а Wizards of the Coast. Яны ў выніку такім чынам, яны што зрабілі ў той момант? Так, намаляваць нам мапу. О, мапа туннеляў. О, пачакайце-ка, вораг уже тут крыху гэта самае пасяліўся. Я магу да яго раптоўна прыйсці з-пад зямлі. О, гэта не блага было б, але я жадаў бы зайсці ў замак перад гэтым, перад тым, як напасць на ворага і вынесці яго. Давайте збегаем на паверхню. Я вельмі асцярожнічаю, я разумею, але зробім гэта. Так, што у нас тут па арміі? Мы яшчэ не ўсё набылі. Збегаем на паверхню, забяром сваю армію і потым пойдзем нападаць на ворага. Вось, і атрымліваецца, там быў момант якраз такі, калі яны спрабавалі, яны дазволілі з гульнямі рабіць што заўгодна, ну, тыпу, вы можете пашыраць іх, як жадаеце, толькі яны забралі сабе назвы персанажаў, некаторых назвы монстраў, некаторых пачвар, усё, што астатняе яны пакінулі як бы для карыстання ў вольным доступе. Вось. Вітаю, ракутанец, вітаю у суполцы. Сёння трапілася навіна пра іх план на Baldur's Gate 4. З улікам, што Ларыяны адмовіліся з імі далей супрацоўнічаць, то маю сумныя думкі на гэты конт. Хутчэй, усё будзе вельмі сумна. Ларыяны былі ідэальнай кампаніяй, ну, па тыпу Baldur's Gate гэта спалучэнне адразу ўсяго. Гэта Larian Studios, якія працуюць вельмі са сваімі фанатамі. Яны працуюць са сваімі фанатамі, каб зрабіць гульню. То бок яны бясконца збіраюць з вас інфармацыю, калі вы будете гуляць там у ранні доступ любой гульні Larian Studios, неважна, якую наступную зробіць, у іх такая схема. Яны выкідваюць гульню рана вельмі. За пару гадоў да таго, як яна будзе гатова, вы ідзеце напрыклад, яе набываеце, яна, дарэчы, звычайна яшчэ танней абыходзіцца вам. Звычайна яна расце ў цане, у кошце, калі, ну, раней як мінімум так было, зараз ужо з іх знакамітасцю, можа яны ад гэтага адмовяцца, але яны прадавалі гульню танней, чым яна будзе на рэлізе. То бок вы можете атрымаць сабе яшчэ бонусы розныя і ранні доступ да гульні. У выніку вы набываеце іх гульню, і гульня будзе перабудоўвацца шмат разоў, і можна пісаць актыўна, яны вельмі шчыра адказваюць, часта яны збіраюць інфармацыю, шмат гэтых самых апытанак робяць. Вось, але звычайна проста цікавяцца, яны літаральна сядзяць са сваімі фанатамі на форумах і разбіраюцца, што ім цікава, што не. Што спадабалася, што не. Ну, то бок, супольства вельмі актыўна з імі ўдзельнічае ў стварэнні гулян. Это ачмурэнна, і вось такая штука. Уявіце, такой студыі з падыходам гулец у першую чаргу, ім у рукі трапляюць грошы Wizards of the Coast. Wizards of the Coast толькі маленькі аддзел ад Hasbro. Калі вы не ведаеце, што такое Hasbro, гэта мегакарпарацыя, якая робіць амаль усе дзецкія лялькі, якія вы толькі можаце, цацкі, любыя штукі, і гэта ўсё Hasbro. Усё, што па тыпу ёсць, усё любыя па тыпу прадукты, вы можете проста загугліць па тыпу Hasbro, і вы зразумееце, што наколькі гэта гіганцкая пачвара ўвогуле. Просто гігант. Давайте птушек гэтых набудзем, я ніколі іх не бачу. Эх, блин, мне і месца не хапае, і грошай не хапае. Давайте анёлаў гэтых пазбавімся, я магу іх выгнаць. Ось, нахрен ідзіце. У нас есть пераможца, і у нас... Пачакайце-ка, не, пераможца у нас будзе праз 40 секунд, я подумал, гэта ўжо паведамленне на пераможцу. Так, бачу. У нас Divinity Original Sin трошки падбілі наверх. Arkham Rises атрымала 2500, і Divinity Original Sin атрымала Original Sin 2, гэта важна, другая частка. Атрымала 2500,
Вось, у нас апошнія секунды, калі вы жадаеце падснайперыць пад канец. Можете паспрабаваць. Вось. Добра, застаецца апошнія секунды, глядзім, хто у нас перамагае. У мяне ёсць трошки расказаць вам пра Archmage Rises. Я ўжо паказваў, у нас было пару стрымоў. Так, пераможца у нас абраная. Цудоўна, гэта Divinity Original Sin 2. Яна перамагае 44500. Archmage Rises застаецца трошки ззаду. Дык вось, глядзіце, Archmage Rises... Ну, пра Divinity Original Sin 2 у нас уже было пару стрымоў, таму і вы як бы ведаеце пра яе. Вось, і мы зараз якраз таки пра Ларіан кажам. Вось, і Ларіаны, як бы, Baldur's Gate 3 гэта вельмі шчаслівая камбінацыя. Гэта вельмі пашчасціла. Ніводная гульня так... Рэдка калі гульням так шчасціць. Ну, шчыра. Гэта трэба было яшчэ... Я ўпэўнены, што Ларіан прасунула сваё бачанне гульні і настойвала на сваім падыходзе на кожным кроке. Як ён... Штосьці Вінкі. Я забыўся, як, поўнае імя. Сам Вінкі... Забыўся, як клічуць галоўнага гэтага у Larian Studios. Чэл, які ў латах бясконца ходзіць на ўсе амаль выставы. Вось, літаральна у даспехе ходзіць па выставах, і, па-мойму, нават гульню года яны забіралі у гэтым самым. Ён у латах стаяў, я не памятаю. Вось. На Original Sin 2 адпраўляецца колькі у нас? 6000. Дзякуй вялікі. Падаецца, прыйдзецца ладзіць серыю па Divinity Original Sin 2. Як мінімум там некалькі стрымаў. Можа не поўнае праходжанне, але вялікую. Твен Вінкі. Вось, так, дзякуй вялікі. А то я... На імёны мне... Гэта мой картаніт. Я імёны не запамінаю. Мне вельмі складана іх запамінаць. Так. Феніксы, не халеры сабе. Патрэбна 15000. Ладно, пачакаем. Пачакаем. Пакуль мы датупаем да базы. Трошки паднакопім. Вось. І ў выніку просто Baldur's Gate это просто унікальная штука, і я разумею, што хутчэй за ўсё Wizards of the Coast, ну такая, яны там состав Wizards of the Coast даволі змяніўся. Там ёсць крутыя гейм-дызайнеры, але ёсць гэта самае аддзел продаж. Ось, і гэты аддзел продаж якраз таки прапануе розную лютую херню. Я нават бачыў, як у галоўнага гейм-дызайнера, забыўся, яго імя таксама я забыўся. Вось 5-го выдання ДНД, як у яго амаль слёзы наварочваюцца на вачах, калі пачынаюць аддзел продаж пачынае рабіць нейкую херню зноў. Не першы раз і не апошні, карацей. Ну, складана быць стваральнікам ДНД, калі у цябе аддзел продаж спрабуе літаральна хернёй заняцца. Вось. Ну, гэта корпорацыя ў любым выпадку, і ў корпорацыі ёсць, бывае такое, што ёсць файныя па тыпу працоўнікі, а бывае такое, што там лютая херня нейкая адбываецца. Не представляй, я полепшить жадаю. Ага, вось яны полепшыліся ўсе. Вось. І зараз вяртаючыся, да чаго я вяду? Зараз раптоўны пераход нечаканы. Archmage Rises гульня зробленая адным чалавекам, ну як адным чалавекам. Адным чалавекам ён літаральна са сваіх грошай сабраў там невялічкую каманду, і зараз ён з жонкай спрабуе дарабіць гэты Archmage Rises. Archmage Rises гэта па сутнасці сваёй ДНД. Зараз нечаканы просто пераход. Archmage Rises круты тым, што гэта рандомна згенераваны сусвет, у якім у вас ёсць толькі адное жыццё. Яно вельмі нагадвае для тых, хто ведае не роуг, як ён. У Dwarf Fortress ёсць рэжым, калі вы гуляеце за аднаго дворфа толькі. Я такую нішавую зараз штуку згадаў, хутчэй за ўсё мяне ніхто не зразумее. Карацей, у вас ёсць сусвет, у якім ёсць гісторыя, у якім ёсць квесты, але як бы квесты яны не згенераваныя, але вось дзе вы іх атрымаеце і дзе яны будуць выконвацца, яны згенераваныя. Працэдурна згенераваныя падзямеллі, вы чарадзей, які можа валодаць любой магіяй, там па тыпу вялікая даволі набор заклёнаў, і вы па сутнасці займаецеся чым жадаеце. Ну, вы чым жадаеце, тым займаецеся. Вы будуеце сваю вежу мага, вы спрабуеце знайсці, куды падзеўся старажытны там архімаг, які калісьці быў вельмі ўплывовы, і потым нешта здарылася. Вы спрабуеце раскапаць гісторыю гэтага сусвета, як бы квесты там нармальныя, і пры гэтым усё згенераванае, вы можете даследаваць, куды пайшлі, туды пайшлі, як бы. Вельмі круто.
За одного персонажа вандроўка ў Dwarf Fortress. Ну вось, карацей, так, просто гэта такая нішавая штука, што, я думаю, мала хто ўвогуле зразумее, пра што... Я думаю, што Dwarf Fortress мала каму што-небудзь кажа. Так, я была аматарам серыі, цяпер я аматар Ларэнаў. Таму буду чакаць на наступную Baldur's Gate, а наступную... Не наступную Baldur's Gate, а наступную гульню ад Ларэнаў. Ларэны варта сачыць за імі. Вельмі рэкамендую. Студыя файная. Калі вы не ведаеце, то Ларэн Studios робіць ачмурэнныя ролевыя гульні у класічным стылі звычайна. Вось. І наколькі я чуў, яны наступную гульню жадаюць паэксперыментаваць. Таму зараз у іх можа атрымацца файная гульня, але можа не тое, што чакаюць фанаты. Вось, гэта можа быць не ролевая, не звычайна ролевая гульня, а нейкая эксперымент над ролевым жанрам. Альбо ўвогуле не ролевая гульня. Паглядзім. Паглядзім, што Ларэны будуць рабіць, там можа быць цікава. Рэжым падарожжа, ці як там ёсць яшчэ цікавыя Caves of Cute, які на гэтым пабудаваны. Так. Хапае такіх гулін. Archmage Rises плюс-мінус як бы сучасная, то бок калі у Dwarf Fortress то графіка, ну, акрамя перавыдання, якое выйшла ў Steam, яна як бы графіка вельмі простенькая. Гэта яшчэ фэнтэзі. Ну, панеслася. Так, пачакайце-ка. Вось, усё, мы ж лезем на тэрыторыю ворага, зараз мы будзем змагацца тут. Зараз мы яму пакажам, тут галоўны. Так, а я полез без подмацавання, так? Давайте набирать армию тут. И коли что, другим героям яшчэ выйдем и накидаем потом. А куда он там сбег? Вось яго и замок. Давайте напад. Адразу. А то что он тут стоит таки? Прыгожа. Дальнобойные юниты у яго адсутнічаюць, акрамя баліста, так? Ты у нас не дальнобойны, так? Не дальнобойны. Трошки подведем юнитов. Вельмі важная бойка. Амаль. Наступная будзе яшчэ важней. Вось, так што Архімаг, дык вось, гісторыя Archmage Rises па выглядзе, я вам скажу адразу, і гэта, мне падаецца, зараз відавочна. Хутчэй за ўсё, Archmage Rises ніколі не выйдзе поўнасцю. Вы можете адразу нічога не чакаць ад яе. Заніжаю ваши чаканні, таму што, скажем так, чалавека ён літаральна пісаў гэта па тыпу пачнутак у стыме, вы можете пачытаць. Усё пайшло не так пры распрацоўцы. Гэта, ну, шчыра, такая вось праблема. Чалавек чакаў, інвестары такія, вось мы з вами контракт, карацей, падпішам. У нас ёсць ідэя, ну, карацей, добра, гульня вельмі падабаецца, рабіць далей, а мы, карацей, вось грошы будуць. На такое вось 2 альбо 3 інвестара пракінулі гэтага чалавека, карацей, на працягу 1,5 гадоў. У выніку грошы скончыліся, крэдыты набраліся, ну, ён набраўся крэдытаў, каб выплачваць зарплаты працаўнікам, ну, то бок праграмістам. Вось, у выніку ён уже не здольны, як бы, просто плаціць людзям зарплаты ўжо пэўны час, то бок літаральна ў яго няма грошай. Вось. Чакайце, у яго тая ж самая фракцыя, што ў мяне, не? Рэальна, у яго тая ж самая фракцыя атрымліваецца. Цікава. Ладно. Давайте подляцем трошки ближэй. Юнитами. Каб нам так далёка не хадзіць. Вось. І у выніку у яго няма грошай. Яны з жонкай будуць ладзіць гульню далей, але як наладзіць? Ну, тыпу, верагоднасць таго, што яны скончаць, вельмі нізкая. Што Archmage Rises скончыцца калі-небудзь, распрацоўка. Але гульня файная, нават у тым стане, у якім яна ёсць. Хоць яна і не скончаная, хоць і шмат амбіцыёзная вельмі, але пры гэтым, як бы, ну, якая ёсць. Не халера сабе. Там маіх піксі імгненна раскідалі. Так, цудоўна. Браму мы вынеслі адразу. Это кайфы. І варта мне Фенікс адразу тут закінуць. Фенікс 200 здароўя мае, так? Разам яны будуць 400 здароўя, якія ворагу будзе складана вынесці, дарэчы. Давайте піксі паспрабуем вынесці варожае адразу. Оп. А ён вырашыў на маіх дальнабойных нападаць. Тваімі. Давайте. Няхай мы яго птушкамі абмяняемся. Оп. Накрылі яго. Дальнабойныя юніты ў яго яшчэ засталіся. Няма дальнабойных юнітаў, дарэчы.
Так, психічных трэба пазбавіцца, а то яны ім не адказаць увогуле. Мне падаецца, мы зараз лёгка ўвогуле раскатаем. Тут нават і не пахне яго перамогай. Так, а катапульту мы можем страляць па вежах? А, мы не кантралюем гэты працэс, зразумеў. Типу я націскаю, але яно куди трапіць, туди трапіць. Так, а у нас... А, вось там один застаўся. Я не заўважыў ворага. Яшчэ 1000 на Divinity Original Sin 2, але мне падаецца, я ўжо агучваў гэта. Ну, ўсё. Базовая артиллерия. Замок у нас ёсць. Яшчэ один обелиск. Гэта тэрыторыя... А, тут же прыбраныя усе магчымыя увогуле руднікі, вось гэта ўсё, так? Тады я магу сказаць, што гэта хутчэй за ўсё вось гэтае месца, так? Я магу паглядзець на мапу. Заклёны... Не, где тут? Adventure... Ось, пазл мап. Вось она штука. Я только не ведаю... Так, гэта... Не, чекайте, гэта не оно. Не, гэта не оно. Цікава, ладно. Это не оно. Я не ведаю. Яго дзесьці павінен быць яшчэ один герой бегать. Мы там бачили. В этом городе мы можем оборону нейкую набыть? Так, птушек. А, ну мне грошей не хопіць больше. Няхай птушки пакуль будуць. До речі, з першої бази можна пригнати ще одного героя. Нехай ён боронить. Це замок. У яго есть тыдзень, каб адхапіць назад гэты замок. Я могу, конечно, просто просядзець. А, это на наступным тыдні трэба прыйсці. Я могу просто просядзець, але могу і прыйсці і накідаць яму яшчэ. А вось і герой. У якога неблагая армія. Пазмагаемся. Я ждаю пазмагацца. А то што мы просто так яго взяли да разнеслі. Не вельмі справядлівая мапа да кампа, але мне падабаецца. Бяспечненька сядзім сабе, рыхтуемся, потом нападаем. Кайфы. Ось. Давайте птушку свою отправим одразу. Что у нас? 58 здоровья только засталося. А, нам могут и вынести этих птушек. Так-то. Так, дальнобойные юниты у яго знову адсутнічаюць, так? Давайте психічных атаковать. Оу. Тут реально моих птушек зараз заб'ють, так? Перанараджаецца. Цудоўна. Ну, гэта ж феніксы, лагічна. Ось тут баі можна трошки... Тут у баі можна трошки паскорыць анімацыю. І яна ўжо паскораная. Яна была вось так, і яна ўжо паскораная. Яна трошки паскораная ўжо. Яна ўжо паскораная. 3 мяжы ёсць. Была на першай, ты паспытаў, я зрабіў другую. Я разумею, што ўсе гуляюць на максімальнай хуткасці, хутчэй за ўсё нават адключаюць. Я думаю, што у кагосьці ставяць увогуле моды, каб яны тэлепартаваліся ўсе юніты і імгненна ўсё робяць. Я разумею, як бы. Это праблема тых, хто гуляе шмат у гэтую гульню. Я ў яе шмат не гуляю. А калі ён перанараджаецца, дарэчы, гэты фенікс? Там проста ёсць па тыпу перанараджэнні такія, ну окей, можа ён памрэ і зноў вернецца, так? Але ён нешта не вяртаецца пакуль. Подманул, что ли? Феникс был несапраўдны? Мне пытается подманул меня Феникс. Не, ну серьезно, он збирається вертатися? Його ж фішка по типу... Що?
Не, я просто згубіў 2 феніксаў. Ну, атрымаў артефакты толькі, мы перамаглі. Я віншую нас, мы сёння скончылі 3 мапы. Я не буду дакладняць, як мы іх скончылі. Так, давайте патрыкаем кампаніі. Можа быць адна з іх ўсё ж такі за Conflux, так? Па выглядзе я бы сказаў, што вось гэтая можа быць, альбо вось гэтая. Кроуд Смока. Вось гэтая мала... Не, вось гэта, можа, Armageddon's Blade. Но гэта выглядае як кампанія, бачыце, вось па гэтых хлопцах бачна, што яно не тая фракція. Таксама не тая, і таксама не тая. Вось гэтая не тая. Можа быць апошняя ўсё ж такі. Давайте вось, карацей, я пачну, я просто пагляджу. А, гэта андеды. Цудоўна. Перанараджаецца, калі іх будзе больш, і там шанец невялікі. А ё-маё, а навошта яны патрэбны? Некрамант падымае армію, карацей, вось. Невядомы некрамант. А, не, пачакайце-ка, мы не некрамант, мы супраць некраманта. Зразумеў. Так, вяртаемся ў гэта самае галоўнае меню. Я просто паспрабую па тыпу знайсці. Я не ўпэўнены, у які момант былі даданы Conflux, так? Можа быць, гэта частка вось кампаніі Раціі, але гледзячы на ўсё... Тут яшчэ кампаніі гэтай падчыняць патрэбна дадатковыя. Можа быць, вось гэтая была бы патрэбная, альбо вось гэтая па выглядзе могуць быць. Але, на жаль, не, яны ўсё не тое. Ну так. Ну, падаецца, Conflux быў даданы апошнім, ён там самы апошні ў спісе. Я думаю, што ён быў хутчэй за ўсё ў Armageddon's Blade быў бы. І калі ён і ёсць, Conflux, то вось яна кампанія за іх, і яе яшчэ патрэбна адчыніць. А ёсць яшчэ новы замак, ведаў? Не, я ўвогуле не ведаю замкаў у трэціх герояў. Я хутчэй за ўсё гуляў самую базовую версію герояў трэціх, таму што я гуляў іх у апошні раз, калі яны выходзілі яшчэ дапаўненні, і выйшлі чацвёртыя героі, а для трэціх яшчэ, па-моему, дапаўненні выходзілі ў гэты момант. Альбо мне ў рукі траплялі толькі версіі без гэтага ўсяго. То бок Armageddon's Blade мне нічога, вось гэта ўсё 3 штукі мне кампанія нічога не кажа. Вось, мне была толькі адна кампанія ўсяго, ў прынцыпе, і там нічога больш не абіралася. Фабрыка выйшла менш за год таму, а гэта не фанацкая халера, гэта ж, ну, гэта ж не афіцыйная, правильно? Таму што гэта ж гэтыя, як яны? Сридио уже давно мертвая компания, не? Это у кого зараз права на героя? А, не, пачакайце-ка, у Ubisoft зараз права на герояў, так? І яны выпускаюць, типу. Афіцыйная. Добра. Не халера сабе. То бок Ubisoft вырашылі, і Ubisoft падтрымліваюць старую гульню. І гэта для мяне такая навіна. Ubisoft знакамітыя тым, што яны забіваюць на свае гульні. Типу, яны знакамітейшая іх рыса Ubisoft, тым, што яны нават свае жывыя серыі закопваюць. Начмурэць. Я ўсё яшчэ чакаю наступны... Ну, ладно, не, дарэчы, ажывілі... Не, ладно, яны ажывілі прынца ў Персіі ў нейкім пэўным выглядзе. Дык па героям чэмпіянаты праводзяцца. Дык чэмпіянаты праводзяцца па чаму заўгодна. Пытанне іх памераў, іх падтрымліваюцца ли яны афіцыйна. Вось. А чмурэць. Ubisoft нешта робіць для сваіх старых серый. Не, ну ладно, яшчэ мне цяжка ўсё яшчэ прыняць факт, што яны 2 гульні па прынцах Персіі зрабілі, там платформеры. І якія так я не пагуляў, але мне цікава. Правы ў Юбі, а хіба Хота гэта не фанацкі мод? Я не ведаю, што такое Хота. Букмекерам падтрымліваецца, ставкі нават можна рабіць. Я не ведаю, што такое Хота, я не магу падтрымаць размову. Это ўжо па-за маімі ведамі. Вы для мяне цэлы сусвет адкрываеце. А я думаю, чаго так шмат людзей гуляе ў герояў трэціх зараз. Ну, па тыпу для мяне было навіной, што хтосьці гуляе ў трэціх герояў. І не проста па тыпу старыя дзяды, якім падабаецца гульня з нулявых.
Horn of the Abyss, доп для герояў. Дык гэта ж неафіцыйны ж. Ubisoft ёсць свае гульні? Ну, так, ёсць. Ubisoft, дарэчы, наадварот, яны якраз такі сканцэнтраваны. Ubisoft у асноўным не выдавецтва, а якраз такі свае гульні ладзіць. Так, гэта фанацкія. Ну, вось... Таму што, каб вы разумелі, гэта Complete Edition. Ёсць яшчэ HD Edition. Ён, па сутнасці, той же самы Edition, які ў мяне, проста графіку там падцягнули. Horn of the Abyss, там адсутнічае такая штука. Ось. Дайце-ка я вадзічкі налью сабе, а то нешта затрындзеўся, горло перасохло. Зараз буду. Так, вярнуўся. Вадзічкі сабе наліў, але ўжо паўстакана выпіў, блін. Трэба было наліць больш. Чаму я не гуляю з аматарскім перакладам? Таму што я з гульнёй разбіраўся, увогуле правяраў, што за канфлакс і дзе ён знаходзіцца ў менюшках. Я правяраў другой ночы учора. У мяне часу наладзіць беларускі пераклад не было. І я ўзгадаў гэта пасля таго, калі ўжо пайшоў, я такі ўжо іду спаць і думаю, блін, я ж мог бы яшчэ і пераклад, можа быць, паставіць, але зразумеў, што не, я гэтым займацца не буду, проста занадта позна. Ось, можа ў наступны раз. Вычытаю, Хота усталёўваецца паверх папярэдняй версіі Хота, альбо арыгінальнай гульні героі Might and Magic 3 Shadow of Death, дыханне смерці, альбо Complete. Не, ну, Horn of the Abyss, я вам скажу, гэта фанацкая штука. Ну, яе не... Калі вы скажаце, дзе мне яе набыць, то я яшчэ пагляджу, але мне падаецца, хутчэй за ўсё нідзе яна не набываецца. Гэта хутчэй за ўсё фанацкая штука. З Карсараў і Старсектара зняць балы і перакінуць на Шигатаре. Магу. Давайте зараз зробім невялічкі перапынак, якраз такі закіну пункты. Так. У нас, давай-ка, Старсектор. Давай просто Стар. Там Старсектор, он, по-моему, одно ідзе, так? Вось он, я бачу толькі один, там 100 пунктаў, так? Па-па-па-па-пам. Тады перакидываем на Шигатари. Калі я правильно памятаю, як пішецца слово Шигатари, давай-ка яшчэ пераправерым, што яна назва ёсць у нас. Так, усё вось яна твоё подзакінутая табою. Нормально ты так накидал за весь час. Так, і дзе у нас? Яшчэ Карсары. Карсары, по-моему, просто на кириллице написано, так? Карсары. Так само ты закидывал. Ты жадаеш усё закінуць туды, так? Шигатари. Цудоўна. Усё гэта адпраўляем і вам зараз спіс абнаўлю. Усё. Павінен быць спіс у вас абнаўлёны. Вось яны падтрымліваюцца і працуюць распрацоўшчыкі. Яна бясплатная. Дык гэта ж фанацкі мод атрымліваецца ўсё.
Гэта ж не афіцыйная тады. Гэта проста вялікая розніца. Гэта вялікая розніца. Калі Ubisoft можа быць на хваль зацікаўленасці да трэціх герояў, яны выпусцілі HD-версію. Грошыкаў зрубіць і ўсё, і няхай фанаты робяць, што робяць. А вось, і ўсё на гэтым як бы гісторыя скончваецца. А актыўна падтрымлівае супольства, і гэта як бы... Супольства... Моцы супольства я не здзіўленая. Моцы Ubisoft я не настолькі і верыў. У якасці штрафу наступны раз супраць Васк. Не, ну блин, я ж супраць Васка нават блізка не буду гуляць. Ну, по типу, камон, вы параўноце чалавека, які будыначкі будуе, супраць чалавека, які мікраменеджыць гэтыя самыя, ну, юнітаў усіх сваіх герояў. Я не люблю такое. Я не люблю шмат... Я люблю менеджмент, але я не люблю, калі мяне спяшаюць з ім. То бок, ну, калі у цябе по типу... Ну ладно, героі яшчэ не спяшаюць адносна, так? Узяць якую-небудзь стратэгію любую, яна ў разы больш патрабуе мікракантролю. Вось. Тая HD-версія гэта жах. Ну я не ведаю, я не гуляў. Тыпу у мяне вось гэты кампліт за 18 злотых. Там нешта такое. Ну, ён даволі простенькі. Ён зараз... Дарэчы, калі што, гэты кампліт эдишн зараз па зніжцы ў GOG. Калі вы жадаеце, можете гуляць. У дакументацыі Хота пішуць Horn of the Abyss гэта глобальнае дапаўненне да Uni Might and Magic 3. Ну, гэта пра як бы праўда. Ну, яно можа быць так і напісана. Добра, давайте паехалі яшчэ адзін. Кампанію мы не знайшлі. Так, давайте яшчэ адзін сцэнар. Я не ведаю мапы. Я жадаю, мне падабаюцца сцэнары. Я зразумеў, што мне сцэнары больш падабаюцца, чым рандомныя мапы. Рандомныя мапы нейкія вар'яцкія. Нешта на перамогу... Так. Вось он ключ да перамогі. Прайгрываем, калі згубляем горад. Близнюки. Час кончыцца, не жадаю на час. А што гэта вось за такія штукі, сімвалы гэтыя злева? Вось гэта што? Ведаць бы, што гэта такое? Ну, трэці слупок. Мне цікавіць. Я не разумею, што гэта такое. Ладно, в любом выпадку я на 2 на 2. Давайте вось гэта. Мы атрымалі замак. Ну, добра, і ўсё, там, па сутнасці. Сюжэт на гэтым скончыцца. Мы атрымалі замак, і у нас ёсць нейкі сусед вельмі падазроны. Мне сталкерская супольнасць падабаецца. І моды, і кнігі, і нейкія реал-лайф квесты. Дык, не, ну, по типу супольства заўсёды моцнае. Ну, типу, калі ёсць моцнае супольства, гульня можа жыць значна даўжэй. А вось. Гэта самае, як яно? Карацей, распрацоўшчыкі ўсё яшчэ да канца не ведаюць і не ўяўляюць сабе, як працаваць з супольствам. Супольству патрэбна, па сутнасці, дапамагаць проста. Ладзі для... Ведаеце, вось, карацей, у гульне, распрацоўкі гульні ёсць два вялікіх, калі вам у галову можа такая прыйсці думка ў геймдызайне, так? Вы можете прыдумаць сабе вось велізарны кавалак як бы таго, што вы жадаеце зрабіць. І вам падаецца, што, ну, рэжымы модаў, там, розныя інструменты для модінга, альбо штось такое, яны не важныя. Ну, типу, камон, у вас увесь бюджэт уйшоў на гульню, вы жадаеце зрабіць файную гульню, якая спадабаецца людзям. Неважна, якая у вас моцная, модная, ну, по типу, частка інструменты для модаў, калі ваша гульня нікому не патрэбная, так? Вось. Але... калі вы можете зрабіць так, каб вашу гульню было зручна мадыфікаваць і такім чынам пашыраць як бы людзей, які робяць дадатковы контент па гэтай жа гульне, расце супольства, яно само сябе вырошчвае, як бы. Там, па сутнасці, дай толькі людзям у рукі інструменты і панясецца, карацей, люта. Усё. Добра, давайте вось гэтую мапу, я не ведаю, што за яна. Там нейкі падазроны у нас сусед ёсць. Блин, я не абраў, вы бачце? А чаму у мяне два замка? Я атрымаў, зразумеў. Не, я не жадаю гэты сцэнар гуляць. Карацей, глядзіце, у мяне ёсць замак пад зямлёю, які я сабе атрымаў... Не. Мне патрэбна абараніць замак, які ў хер ведае дзе знаходзіцца. Я не жадаю такое гуляць.
Шукаем яшчэ нейкі іншы сцэнар. Так. Не ведаю, што за яна, давайте паглядзім. І зараз я бяру сабе фракцыю. Фракцыя тут зафіксавана. Зараз мы зноў пачнем той ж самы сцэнарый, які мы толькі што гулялі. Так, тут таксама зафіксавана. Так, згубіць горад, гэта пройгрыш. Абараняць замак ад нападаў. Не. Можна... Давайте вось гэта, там, типу, 2 ворагі. Данжен і Некрополіс. Добра, мы давайте сабе возьмем нашага Конфлакс. Усё. Добра. Подаецца нормально, подойдем. Можа гэта паказвае, з якога пад дадатку гэты сцэнар, тыпу шкілет, гэта Shadow of Death, ці там. Дакладна, там Shadow of Death, меч Армагеддона гэтый, і трэці быў шчыт нешта такі. Дакладна, гэта хутчэй за ўсё яно і ёсць, маеш рацыю. Ну так, нават у самай сціплай гульні можа лёгка знайсціся фанат. Ёсць ачмурэнная гульня, якая літаральна робіцца кам'юніці. Вы можете паўдзельнічаць у яе стварэнні ў любы момант. Называецца Dungeon Crawler Stone Soup. Ведаеце казку пра кашу з сякеры? Так? Гэта скрадзеная казка пра каменны суп. Нямецкая казка пра каменны суп. Суп з камянёў, карацей. Dungeon Crawler Stone Soup гэта літаральна гульня, якая зроблена кам'юніці. Калі вам падабаюцца Dungeon Crawlerы, гэта ачмурэнна зроблены Dungeon Crawler, вельмі глыбокія, хардкорныя і, ну, з вялікай колькасцю ўсяго, гіганцкай колькасцю ўсяго. Пры гэтым ён зроблены літаральна усе людзі па крыху па кавалку. То бок, у пэўны момант была як бы група людзей, якая рабіла арыгінальную гульню, яна нават называлася па-іншаму, так? Яны заклалі падмурак пад яе, але потым яны, ну, скончыліся. Усё, яны не хапіла запалу, грошай альбо чагосьці яшчэ. У выніку яны закінулі гульню, праект далі ў доступ да людзей, проста ў вольны доступ. Пасля гэтага гульня пачала змяняцца ўжо проста кам'юніці. Супольства пакрыху змяняла яе, і ў выніку проста змяніла ёй назву, таму што там ёсць, канешне, вядучыя некалькі людзей, якія па тыпу прыглядаюць, каб, ну, не развальвалі гульню зусім. Але у яе адкрыты сыходны код, у яе можна файна пагуляць. Ачмурэннейшая. Я давайте вам у чатку напишу. Я ўжо даўно ў яе не гуляў, але я раю тым, хто любіць Dungeon Crawler, і пры гэтым там ёсць рэжым нават з графікай. Таму графіка там ёсць нармальна плюс-мінус. А арыгінальная яна там па тыпу арыгінальная на ASCII коды, карацей. Але ёсць прыгожы. Ну, па тыпу ёсць варыянт з графікай. Ось так называецца. Dungeon Crawler Stone Soup. Можа быць, я дзесьці памыліўся. Кроулер гэта што? Кроулер гэта па тыпу красціся. Вы літаральна даследуеце данжыкі. Ну, па тыпу, вы спускаеце... Гульня пабудавана так наступным чынам. Вы адпраўляецеся ў бясконцае падзямелле. Яно не бясконцае, выбачаюсь, там ёсць сюжэт, не сюжэт, а як бы праходжанне гэтай гульні ёсць. Але я не ведаю, што вы павінны рабіць, каб, ну, прасці яе. Там вельмі прыйдзецца пакалупацца. Вось. Карацей, вы спускаецеся пад зямлю да нейкага, ну, карацей, у глыбіню падзямельня. Дзесьці на 7-8 узроўні, па-мойму, там, гэтага падзямелля знаходзіцца брама, за якой знаходзіцца артефакт, за якой нейкая, па тыпу, ну, карацей, магафен мясцовы. Вось, супер-артефакт, які спрабавалі здабыць ужо 1000 гадоў, вось. Але яно пабудавана так, гэтае падзямелле, што яно кожны раз рознае, і там вельмі шмат небяспечных пачвар. Вось. І вы пачынаеце, вы ствараеце сабе персанажа для забега. Толькі адно жыццё, вашая мэта спусціцца ўніз, забраць гэтае вока, па-моему, яно вока, ога, нешта такое там называецца. Не ведаю, магафін караценькі. Вось. І вы як бы пралазіце ў гэтае падзямелле, спускаецеся ў самы низ,
здабывайце гэтае вока альбо што як чтобы там не быў за артефакт і звальвайце адтуль. Вось у гэтым як бы асноўнае, што як Darkest Dungeon типу таго, Darkest Dungeon падобны, але Darkest Dungeon гэта тактычны Dungeon Crawler, а Stone Soup, Dungeon Crawler Stone Soup, ён літаральна, як бы вам гэта пісаць, ён літаральна вельмі класічны, ён роуг. Вось роуглайкі, якіх пайшлі, яна паўтарае па сутнасці формулу роуг, таму што, напрыклад, вы знаходзіце скрутак і вы не ведаеце, што гэты скрутак вам дае. Вам патрэбна яго пазнаць. Вось. Так што, ну, ідэальнае тлумачэнне гэта роуг памножаны на 1000 па тыпу, вось такое. Роуг быў даволі просты ў сваім сэнсе, Dungeon Crawler Stone Soup развівае гэтую ідэю і канкрэтна арыгінальнага роуг. Не тое, што мы называем зараз роуглайкамі, роуглайтамі, не. Яна не падобная на роуг, яна літаральна роуг у гэтым сэнсе. Просто з большай колькасці механік. Так, базовое лидерство, что им дает? Мораль подвышая. Так, мораль нам... Не, давайте... Тактика дозволяет нам пересовывать юниты. Давайте лидерство. Не, все-таки мораль возьмем. Так что, ну, я раю, вы можете сами оценить. Яна бесплатная. Dungeon Crawler Stone Soup абсолютно бесплатная. Яна гуляется у браузеры. Вам не обовязково ее усталёвывать. Ну, я усталёвывал. Яе можна усталяваць на Linux, напрыклад. Яна спакойненько ставіцца праз кансоль просто. Вось, і гуляецца ў кансолі нармальна. Яе можна гуляць на сайце. На сайце яна толькі з графікай будзе. Ну, нельга будзе ў арыгінальны аскі варыянт пагуляць. Вось, то бок упрыгожаны вам варыянт, хутчэй за ўсё трапіць. Там па тыпу 30 раз, з якіх вы абіраеце, кожна раса унікальная, і кожны клас унікальны ў сваім сэнсе. Вось. Некоторые комбинации рас... Есть раса, например, вампир. Вы можете у летучую мышь пераўтварацца, лётаць ёю. Ну, там, то бок, свои прикладосы. Калі вы дастаткова высокого уровня вампир, вы там у туман можете пераўтварацца. Гэта прыклады того, что там есть. Там есть раса, якая толькі водная. Вось, там будзе вам вельмі складана гуляць у гэтую гульню, калі вы будете воднай расой. Будете вельмі страдаць. Вы можете сабе любую комбинацию зрабіць, можете рандомную зрабіць. Раю, насамрэч, там ёсць згенераваная не згенераваная па тыпу камбінацыі расы і класа, якія працуюць разам нармальна. Вось, каб вам не было супер складана. Вось, а так у вас шмат варыянтаў, як праходзіць гэтую гульню, разныя падыходы, дальнабойны персонаж бліжняга бою, маг можа быць, там шмат заклёнаў гіганцкая. Там пытанне, зараз спойлер для тых, хто гуляе, самы прыклад з гэтых гулін даведвацца ўсё ў гульне самастойна, тыпу, ну, пакраху яе даследаваць. Вось. І самае складанае, што ў вас будзе, самае жорсткае, што ў гэтай гульне будзе, гэта тое, што я казаў вам пра гэтае вока, яго проста так не забраць. Там не проста так не забраць. А калі вы нават яго заберэце, не факт, што вы выбераецеся. Гэта вам на затравачку тое, што і там не 8 узроўняў. Не, вока знаходзіцца там на 8-9 узроўні, нешта такое, я не памятаю, якія дакладна. Але гэта не 9 узроўняў, там узроўняў можа 20. Ну, на якія вы трапіць не абавязкова можаце. Ну, карацей, там ёсць куды лезці. Ці гуляў я ў Менск? Так, гуляў. Пераблытала з Ноэта. Ноэта, яна роуглайт, у сэнсе таго, што вы кожны раз ран пачынаеце па новай, так? Але нават, ну, роуглайк хутчэй за ўсё, таму што роуглайкі гэта без захавання нейкай інфармацыі з папярэдняга рана, па сутнасці, акрамя таго, што вы як гулец даведаліся, гэта адзінае, што, на што вы можете пакласціся. Але роуг, арыгінальная гульня, яна была яшчэ больш хардкорная, і яна больш хардкорная, чым Ноэта, напрыклад. І зноў жа, яна Ноэта, ой, буркна. Ноэта яна пра працэдурную генерацыю, а вось Dungeon Crawler Stone Soup яна літаральна паўтарае роуг арыгінальны. Яна вот у спісе быў, так, Менск быў у спісе. Я, по-моему, пункты перакінуў, таму што, на жаль, Менск... я не ведаў пра гэту гульню, я даведаўся яе ад вас. Пра яе я даведаўся. Літаральна вы мне пра яе распавялі, як аказалася, што, па сутнасці, я не змагу вам зладзіць 2-3 гадзінны стрым з гэтай гульні. Яна... Там не столькі геймплея ў гульні Менск. Адзінае, што можна сказаць, гэта самае... Вядомыя кропкі, скажем так, Мінска на гэтым самым, на той мапе там ёсць. Вось адметная рыса.
Клуб Реактор, наприклад, коли хтось пам'ятає такі. Я не пам'ятаю, на що він переназивався. Чекайте, він був реактором спочатку, потім його неяк переназвали, так? Я не пам'ятаю, на що його переназвали, хоча я ходив якраз таки у другу його версію більше. Я не блитаю нічого? У мене лор Менська зараз розвалюється, люди. Мені спеціалісти по лору Менська потрібні. Так, давайте в алтар води одразу побудуємо собі. І наберемо собі трошки військов. Тут варта може бути, на гэтай мапі я все ж таки ще одного героя візьму. Карчма мені потрібна ніяка? Як я отримлюю тут? Герою карчму, так? Давайте Планісволкер гэта. Вось. Трошки дапаможам сабе, тому що я зараз, ну, на гэтай мапе я не ведаю, мне придется все больше агрессивно гулять, так? Я старая жанчына, для мяне ён застаўся рэактарам. Ну добра, карацей, ён быў рэактарам, і потым яму далі нейкую іншую назву, а потым яго закрылі, так. Та, блін. Накидывают. 27 фейчек забили. Очмурить. Так. Ты у нас можешь в эту хатку сходить? Кто ты у нас? Ты у нас вояр у основном, так? А ты у нас как раз таки вояр. Добро, вы все вояры. Як скажете? Ён зноў адкрыты ж. Ну, вядома, гэта іншы клуб, але з той же назвай і на том же месцы. Ён зноў рэактар? А ё-моё. Так, мы адчынілі, паглядзелі, што ў нас увогуле тут адбываецца. А адбываецца тут шмат. Горад раз. І ёсць горад пад зямлёю яшчэ. Добра, мы хаця бы ведаем, што там адбываецца. Ачмурэць. Рэактар існуе. Добра, ладно, як скажете. Зноў на досвед. Блин, браць вось гэта навучанне, 5% навучання гэта насамрэч ні аб чым, калі вы не гуляеце ў доўгую. Неяк мне шкада нават. А, вось оно. Удачу падвышае. Няхай будзе. Так, гэта спуск пад зямлю. Я спадзяюся, да мяне тут не прыйдуць зараз, так? Так, што мы ў горадзе яшчэ можам зрабіць? У горадзе алтары, розныя войскі, так? Альбо можам паднакапіць... А, мне патрэбна... Усё зразумеў. Маркетплейс. Рыначак. Каб даляры купляць. І гэта самае. Каваль. Добра. Базовая стрельба. Цудоўна. Это моцна будзе. Ты пад зямлёю. Шмат капітанаў цэнтаўраў. Я не ўпэўнены, што я іх перамагу. У мяне вельмі базовая армія ёсць. Не, давайте не пойдем. Во, яшчэ больш пашкоджанняў. Цудоўна. Я магу пабудаваць зараз каваля. Я пайду адразу ў грошы. Па тыпу буду перамагаць грашыма. Кидаць у ворагаў грошы, пакуль не перамагу. Вось такая моя стратэгія. Так, мне падаецца, яны, блин, хутенька да мяне прыбегуць такім чынам. А, яны літаральна лодку пабудавалі, яны зараз всаджвацца будуць. Вы же халера.
Я могу яго сустрэць дзесьці, не? Просто ён можа збіраць тут і збіраць, пакуль яго буду чакаць. Давайте на траглодытаў нападем. До речі, для тих, хто користається латинкою, там зараз у чаті команди написали, пераможця можна використовувати замість гэтай же, яка у прикладі, можна різні варіанти, там 3-4 варіанти, я, по-моєму, додав. Ви можете їх усі користатися, коли ви користаєтеся латинкою. Просто я повідомлення не ожидав, каб воно розбухало, так ви можете його уводити так само. Наколькі пам'ятаю. Ми можемо, до речі, перевірити це хоч зараз, але там, по сутності, не тільки б щось. Там, ну, я некалькі варіантів закидав. Стараешься за Руди. Так, Руди ж дед не тому, что он дед. Он дед, потому что... Он дед не тому, что дед, а он дед, потому что он дед. Вы зразумели, так? Глибиню этой думки. Мы нечто так собі я воюю, я вам скажу. По моїх мінімальних прикидках я воюю хреново. Троглодити, блін. Перший, який став спочатку дедом, потім батьком. Я думаю, не перший. Я ведаю людей, які, блін, у 14 годов уже дедами были. И зовсім не тому, что у них были внуки. Яны были дедами. Так, шмат троглодитов. Ну, в принципе, як у реальном житті. Так, а мы можем их перемогчи? Нечто их до холеры, не? Я переоценил себя. О-оу. Это выглядает вельми дрянно. Вельми дрянно. Мне подается, когда все зараз нам накидают, и все скончится вельми хутенько. Мне еще армию там отбивать ворожую. Я мы еще и пошастил атаковать. Другий раз. Бежим, мне подается. Сейчас бежим отсюда. Не, я там это не забираю. Так, а я могу потом у Карчме нанять. Вось, у Карчме вернуть себе героя этого. А у нас план был перемагчы праз грошы, так? Давайте протягивать этот план выконывать. Будем протягивать перемагать праз грошы. Грошовая армия будет у нас. У нас золотые элементали будут просто. Мы будем наше золото плавить на элементалев. Вось он высадился. Какая у его армия? Орда, шмат и атрат невеличкі. А у меня яшчэ меньше, так что чего я тут выезжаюся? Так, па-па-па-па-пам. Як же дрэнна. А мы можем хотя бы... Кого у нас там больше зараз? Поветранных... Ну, блин, это все фигня. Алтар земли раптовно будуем. Из алтара земли заберем себе элементалів каменных. Яшчэ вось так заменим, і вось гэты юнит, і няхай ён пабяжыць. Вось ты, ну, лагер куды-небудзь, карацей, збіраць былі просто нас. Шмат інфернальных траглодытаў. І вось закінуты руднік, якім шмат траглодытаў. Што так траглодытаў шмат?
Як вы ацэньваеце мае шансы ад 1 до 10? Я перамагу гэтую пачку альбо не? Дальнобойная у яго толькі катапульта, што мне на руку так-то. У мяне дальнабойных 0. Давайте, няхай ён падыходзіць. Так, вось гэтыя хлопцы, я іх у браму пастаўлю. У яго герой можа атакаваць дальнабойна, я об этом не подумал. Так, ты падыходзь да брамы. Каменныя элементалі сустракаюць ворагаў. Ой, блин, хреново? Не, я не умею воевать. Я зразумеў, што я поўную лухту раблю. Я неудала стаў, і это ні халера мне не дапаможа. Так, вы просто ў абарону станьце. Калі 4 каменных элементалі не зацягнуць усю бойку, а яны не зацягнулі, то мы прайграем. Ну, гэта будзе вельмі хутка. Ну что, давайте тогда просто повторим эту же бойку. Ну, по типу мапа нормальная, просто что я не умею гулять. Нават армия у яго невеликая. Не, давайте просто растартануть сценар. Проиграли. Угу, додатковое золото, мистицизм. Регенеруем пункты... Не, давайте на самом деле золото нехай будем. Это не только супер актуально. Гэта качало навучимся мудрости. Уже ведаем мапу плюс-минус. Хотя бы трошки я могу себе уявлять, что я роблю. Мне патрэбна для... Зноў жа, спрабую перамагчы праз грошы. Я ведаю, што можа быць гэта неправільна, мне патрэбна там армію будаваць, нешта вось такое. Але я буду рабіць свае памылкі, пакуль не навучуся, правильно? Так, і тут набіраемся арміі таксама на гэтага юніта. Оп. Яму бяром. Вось усё, і забіраем. Не лезем у гэты руднік, мы ўжо вызначылі, што гэта дрэнная ідэя. Башня грифонаў. Нанять грифонов. Так, жадаю. Базовое лидерство. О! Шмат капитанов Центавров. Ладно, давайте. Так, это нам все равно ніхто не скаже. Подсветку мы зараз собі зробимо. Нехай он ходить. Дальнобойных юнитов у нас все равно нема. Вось яны кентавры подлетели. Феечки трошки почекають. Может быть, треба було перший удар у феечек бахнуть, але феечки і так вельми хутко помирають. Так. Можно, конечно, яшчэ повесці сабе супер агрэсіўна і просто высадзіцца яму на базу. І он гэтага чакаць не будзе, правильно? Не будзе же, правильно? Правильно? Так, добра. Каваля зрабілі. Зараз мы подсветим тэрыторыю, бо трэба ведаць, дзе там вораг. А то зараз Некрополіс до нас дабяжыць. Угу. Так, я там казаў, што на трагалдытаў нападаць не буду. Я нешта тупануў. Ладно, гэта не ты трагалдыты, гэта паслабее трагалдыты. Правильно же? Гэта ж паслабее трагалдыты. Это не по 40 там вот это. Слусіў? Не, ну, затупіў. Гэта маля як слусіў, толькі быць просто ты тупы ў гэты момант яшчэ.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, я зараз код хотя бы скончу, мне герой не забить. Давайте збігаємо, у меня там пошні елементалі. Там 2 осталося. Ось так ось я професійно гуляю в гэту гульню. Бачили, які професіонал збег своечасова. Не памёр. Так, гэта... Мат імпал. Давайте-ка... Все равно переследуем, нам досить потрібно. У сенсі не збег. А, так ти ж наступив. Я вже напужався, що я нечто не то зробив. Я у уніку не збег. Так ти ж наступив. Так. Так роблять професійні гульці. У любий матч, коли ви поглядите, там професіонали гуляють, яны перше, що роблять на першому тижні, яны збігають. Гэта мета така зараз героїв. Артефакт. Що він дає? Ага, далей бачу. Ну, якби штосьці неблаго. Так, де там наш герой, якого ми продьобили? Якому армія по-новому потрібна. Зараз на нас висадиться, блін. Не подобається. Давайте будуємо залю гэтую. Все цудоўна. Нам потрібно наступний тиждень просто отримати собі більше юнітів. Так, ось він. Зараз він вирішив висаджуватися, так? Тобто він гэта паўтарае ўсё роўна кожны раз. А я магу яго сустрэць неяк, а? Падаецца, не атрымаецца. Ён жа прыйдзе на гэтым жа хаду, ён прыйдзе на гэтую лакацыю. Можа быць, мне аддаць яму захапіць горад і потым забраць яго назад? Алтар вады, алтар агня, альбо... Не, ну мне алтар... Ну, хоць які патрэбны, насамрэч. Вось. Каб атрымаць. Падаецца, патрэбна армію будаваць на першым ходзе. Ну, я аддам яму замак, бо я ж не выцягнуў. Вось. Я ўсіх, каго можна там пабудаваў у замку. Ён проста захопіць яго ў любым выпадку, я не паспею. Ну, ён проста прыбяжыць і захопіць яго. Вось зараз. А не, пачакайце-ка, ён не паспеў. Опа, вы паглядзіце-ка, паглядзіце-ка. Ён вырашыў мой замак не захопліваць. Давайте тады яшчэ пабудуем, я не ведаю. А цитадель? Ну, умацавацца можна было бы, конечно. Давайте цитадель. Больше юнітаў будзе, і там роу будзе пры абароне. А мы пакуль за гэтага юніта просто будем даследаваць тэрыторыю навокал. Так, гэта я ўжо даследаваў, там... Гнолы, якія... Не, якімі нічога не зраблю. Ну, в прынцыпе, падаследаваў. Хопіць, пашлі назад. А ён не збіраецца са мной змагацца, так? Ён вырашыў, што па тыпу, ну, сядзіць сам сабе ў замкі, няхай сядзіць. 6-й дзень. Давайте алтар агня тады. Зноў жа юніты, новы тып юнітаў, і нас просто было больш юнітаў. З такой арміяй мы ўжо можам паспрабаваць пазмагацца, так-то. Так, мы можам хоць што-небудзь сабраць. А дзе яго гэты герой? А, ён там на поўдні. Бачу. Ён сеў на карабель і паплыў назад. Кайфы? Не, гэта добра. Гэта ж добра наадварот. Ён на нас не напаў, тады мы можам дачакацца канца тыдня і, ў прынцыпе, адбіцца яшчэ назад. Напасці нават на яго. Давайте палепшаны алтар паветра. Гэта ў асноўным для таго, каб у нас дальнабойны юніт з'явіўся першы. Ён танней мне абыдзецца. На наступным тыдні у нас будзе яшчэ цэлае папаўненне ў арміі, мы можам нешта і пазмагацца нават. Так, шмат піксі, але гэта не мой вораг зараз.
Древо скончується. Конець тижня. Зараз буде армія. Так. І давайте яшчэ воды, каб у нас 2 дальнобойных юніта было. Дальнобойные юниты гэта добра. Я люблю дальнобойные юниты. Дазваляе забіваць ворага до таго, як ён не падаваў, не даў табе патвару. Так. Ну, нормально, давайте. Паспрабуем, может, гэтым. Ён карабель прыгнаў назад. Вы же халера, а? Ну, давайте тады сваю тэрыторыю далей вось лесасеку забяром. Роўна пераследуем. Таму што ён нешта высадзіўся і ў гэты раз вырашыў на мяне не нападаць. Дзякую ему вялікі. Ён мог бы, дарэчы, перамагчы, мне падаецца. Усе шансы былі. Ну, з дальнобойнымі юнітамі прыемней. Вы просто бярэце і расстрэльваеце іх да таго, як яны да вас падыдуць. Так, і вось гэтых піксі яшчэ разбяромся. Ты, кайданска, ідзі ў замак. Ты у нас будзеш за яго адказны. Так, і ну на гэтым хаду я нічога не раблю. Ён вырашыў сабраць усё, пакуль я тут туплю, правильно? Так, пачынаем бойку адразу. Яны ўсё роўна дальнабойныя ўсе. Я граю ўсё роўна піксі, яны ж піксі. Яны ж паміраюць. На іх чыхнеш, і іх няма. Так, базовая магія агня, альбо праштунутая балістыка. Не, давайте магію агня. І гэта, вось невядомая птушачка, якая дае мне што? Eagle Eye skill. Что такое Eagle Eye? Как бы это ни было, ладно. А что это за специализация на водных элементалях? Ага, добра, яны по типу атрымліваюць сабе атаку? Альбо что? Плюс 2 АТТ. Магчыма за ўсё атаку. Ну давайте карабель набудзем і высадзімся да яго, я не ведаю, што мне сядзець тады. Алтар зямлі, алтар агня, гэта патрабуе ад мяне рэсурсаў, якіх у мяне няма, але я магу набыць сабе такі. О, улюбёнае лотком арлінае вока. А што такое арлінае вока? Што яно робіць? Ну, улюбёнае я бачу, што ў косках. Пачакайце-ка, я прапусціў той момант, калі на мяне напалі. Я глядзеў нейку іншы бок той момант. Ну давайте бойку пачынаем. Я ж дам рады, правильно? Бихолдеры гэта, конечно, непрыемна. І 98 трагладзітаў таксама. Але што зрабіць? Што зрабіць? Не памятаеш, але ў яго вока тут залася. Цікава. А кантэкст тут які ёсць, або... Незразумела. Так, трагладытаў шмат, і яны... Што на яго наклалі? Хуткасць, так. Давайте трагладытаў бахнем, вось. Блин, неяк слаба бахнуўся. Не настолькі бахнуўся, наколькі я разлічваў, што ён бахнецца. Мы сюды станем. Так, грифоны таго. Нешта накидваюць у мяне, не падабаецца.
І гэта маёй добрай арміі накідваюць яшчэ. Я армію неправильно збіраю, альбо што? Ну, типу, я ж... Ну, я там прайграў одну бойку, у прынцыпе, я магу зразумець, куды частка арміі падзелася. Але ж гэта луханенька. Блин, нечто фигня. Меня забивают. Ну так, меня забили, по сущности. Это бихо... Блин, ну их армия просто значно больше за мою. Я так разумею, что для того люди разделяют армию свою, ну, по типу героїв шмат робить, тому що потрібно собрати як мога більше ресурсів, як мога раніше. Ніка не потрібна здольність. У героїв, у сенсі? Капсда мне. Водные элементари тримаються, як це лухтаніка. Почекайте-ка, водные элементали по кругу перетягивают. Так. Пайшоў працэс. Мы пераможам зараз. Мы перамагаем. Літаральна. На апошніх. Ну вы паглядзіце, прыгажосіка. Лёгка, з першага раза. Я просто нават артефактику яго нейкі быў. Лідарства альбо удача. Удачу жадаю. Так, ну, я ганаруся сабою зараз. Гэта была перамога, лічу. Можна ўжо, ў прынцыпе, далей не гуляць. Мы адбіліся ад моцнай арміі нейкай. Адзінае, што, ну як, мы адбіліся ад яе, а нашай арміі у нас не засталося. Так, давайте паспрабуем, каб неяк штосьці вярнуць, адбудаваць. Грошкі ўсе ўшлі на армію зараз. Этих піксі разделім. Вось так. Ну, цудоўна. Вітаю, Шекспір. Так, добра. Ведаеце што, гляджу на гадзіннік. Як бы я пазней пачаў, але мне і патрэбна зараз скончваць уже будзе. На жаль, гэтую мапу мы не дагуляем. Она тут маленькая зусім, конечно, але, ну, блин, я для майго ўзроўня гульні, яна складаная, капец. Ну, типу, я уже, колькі, 2 разы перапачынаў. Вось. Карацей, не просто мне зусім на ёй. Давайте захаваем. Ось, цудоўна. На гэтым я вас буду пакідаць. Я буду вас перадаваць далей. Давайте паглядзім, хто у вас хто гуляецца зараз, чым займаецца. Бачу дзеда Максіма. Ён, звычайна, конечно, ў гэты час прыкладна скончвае, але я пакуль нікога не бачу. Хутчэй за ўсё, калі хтосьці будзе, то пазней. Вось. Жадаю вам добрага дня. Заўтра у нас мы гуляем у 9 Original Sin. Это будзе ўжо 3-й стрим по 9 Original Sin. Мы ўсё яшчэ на першай выспе. У форте радасць, і мы шчаслівыя там занадта. Вось. Мы спрабуем нашай кампаніі, мы ўжо забралі групоўку сабе паці, і мы з ёй возьмем... Так, пойдем до деда Максима. Так вось, забраў сабе групу, і мы будем далей прабівацца скрозь гэтых самых царкоўнікаў мясцовых, якія лечаць, як яны кажуць, лечаць людзей. Мы ведаем, што гэта ні халеры не так. Ні халеры яны людзей не лечаць. Вось. Добренька. Ідзем до Максима. Я, на жаль, не магу паглядзець зараз паведамленні, таму што адшмурэнна яны перарабілі інтэрфейс на твічы для рэйдаў. Даўно ўжо перарабілі, але не падабаецца. Вось он зараз якраз таки коціцца кудысьці на машыне. Вось. Вам добрага дня, мы пабачымся з вами заўтра на 9 Original Sin. Я жадаю вам добра адпачыць, калі вы адпачываеце, і альбо добра папрацаваць, калі вы працуеце. А я сам пайду працаваць. Добрага дня.